Добрый вечар. Сёння працягваем гуляць у Вікторыю 3, у якой мы пачалі гуляць за Персію. У Персіі стала ўсё трошкі лепей. У нас зараз мы знаходзімся ў сітуацыі, калі ў нас даволі шмат канфліктаў на нашай мяжы. Мы пашырыліся, таму што мы маем моцную армію, але гэтая тэрыторыя нам не тое, каб з самага пачатку была патрэбна. І самае галоўнае, у нас ёсць праблемы індустрыяльнага плана. З нашым насельніцтвам усё ў парадку, ну скажем так, збольшага. Тых, каго мы далучылі, яны не вельмі шчаслівыя таго, што мы іх да сябе прыядналі, але зноў жа гэта тэрыторыя тых, хто на нас нападаў альбо жадаў нейкай, ну тут самі паміж сабой ваявалі. Мы хутчэй умешваліся ў канфлікт, які быў, скажем так, не намі пачаты. Вось. Агульна у нас ёсць праблема эканамічная. Наша эканамічная праблема ў тым, што ў нас амаль няма аніякіх буйных прадпрыемстваў. Усе нашыя прадпрыемствы маюць толькі самы пачатак. Наш прыватны сектар, хоць пакрыху пашыраецца, але зноў жа ён не настолькі моцны, каб падтрымліваць самога, ён доўга не можа сябе падтрымліваць, ён страчвае даволі шмат грошай. І мы ляцім у бездань самі па сваіх грошах. Калі паглядзець, давайте можа, нашыя падаткі ўжо і так максімальныя, радыкала у нас да халеры, хутчэй за ўсё гэта скончыцца з нашым банкротствам. Да гэтага ідзе вельмі хуценька. Плюс на нашым рынку яшчэ не хапае даволі шмат тавараў. Адно добра, мы не пасварыліся з усімі, кім толькі можна. Так, выбухоўка нам патрэбна. Давайте наладзіць яе закупы. Мы не можам, на жаль. Дайте мне момент. Вось. Паспрабуем наладзіць выраб выбухоўкі. Калі яна ў нас будзе на нашай тэрыторыі, то гэта трошкі спрасціць нам сітуацыю. Часткова. Вось. Мы можам яшчэ паспрабаваць пазмяняць нашыя прадпрыемствы, канкрэтна чым яны будуць карыстацца. Але мы можам так уляцець у вельмі непрыемную сітуацыю. Давайте вось так. Трошкі больш новымі будзем рэчамі карыстацца. Жалезныя інструменты. Мне падаецца, дзесьці я пераключыў іх нават на сталь. Ці не новае гэта ці не новыя гэта прадпрыемствы? Так, это новыя прадпрыемствы. А ці можам мы ім дазволіць ўсё рабіць са сталі? Мне падаецца, пакуль няма у нас яе столькі. Так, яе здабычы мы не робім яе столькі. Нам гэтай новай тэрыторыі, калі шчыра, прыносіць больш праблем для баланса нашай эканомікі. Давайте пакуль пакінем гэтыя інструменты. Робім выбухоўку. Яе спатрэбіцца больш. Есть толькі адна фабрыка вось на гэтай тэрыторыі. Я трошкі... Давайте я пагляджу, што па гуку. Можа, занадта голосны. Не, нормально. Можна нават падвысіць. Ёсць. Выбухоўка ўжо робіцца. Яе не шмат. Яна толькі пачала. І гэта павінна вырашыць наш крызіс і недахоп. Бо яна выкарыстоўваецца, наколькі памятаю, яшчэ для руднікоў. Калі я не блытаю. Не, пакуль не выкарыстоўваецца. Тады куды яна ідзе? Спажываецца. Пакуль не паказваецца. Каму яна патрэбна? Я не памятаю, дзе паглядзець. Недахоп дакладна чаму яна. Вось, куды прымяняецца. Яна прымяняецца для нашай амуніцыі. Таксама у рудніках. А ў рудніках чаму яна выкарыстоўваецца? Яна ж не павінна там яшчэ быць. Нітрагліцэрын. Там сера здабываецца з ёй. Што гэта зменіць? Нам будзе... Можна новыя стрэльбы рабіць. Ці варта? Мне падаецца, варта. Больш інструментаў спатрэбіцца, больш сталі, што не вельмі добра пакуль. Мы не можам сабе дазволіць на сталь пераходзіць паўсюль. Артылерыю можна пераключыць да гэта дакладна. Можам сабе дазволіць. Фермы. Для іх спатрэбіцца больш угнаенняў. Давайте так зробім, бо угнаенне у нас больная тэма. Так, гэта мне не падыдзе.
Няхай інструменты ў здабычы будуць выкарыстоўвацца. Дзесьці я бачыў, мяне цікавіць. Гэта розныя трошкі варыянты, не будзем кранаць гэта пакуль. Так, это ўсё можна пакінуць. Чаму ў рудніках у нас выкарыстоўваецца выбухоўка? Я не разумею. Гэта ў Арабістане, а гэта... Не, мне ўсё яшчэ не зразумела. Куды яна? Сера... Інструменты... Не, нічога няма. Дзіўна. Мне не зразумела, куды яна сыходзіць. Альбо гэта толькі патэнцыяльна нагаварылася, што яна можа там выкарыстоўвацца. Можа, хутчэй за ўсё, гэта мелася на ўвазе. Ну так, толькі для нашай зброі выкарыстоўвацца для патронаў. Вітаю, Рэгана. Персікі ў парадку. Ну, як у парадку? Мы ляцім у бездань дэфолту, бо тое, што мы скончылі апошні раз, мы змагаліся з нападам і нарэшце зрабілі так, каб аб'яднаць нашу тэрыторыю, бо кавалак нашай тэрыторыі быў падзелены. Мы нават армію не маглі перакідваць, калі выпадак такі будзе. І перамаглі вось на гэтай тэрыторыі, не памятаю, як называлася краіна невялічкая тут была. Ну добра, гэта яны тут агрэсіўнічалі, нападалі. Мы зараз развіліся туды, але гэта прывяло нас на мяжу амаль крызіса поўнага. Калі у нас атрымаецца, мы можам прапанаваць нашаму прыватнаму сектару зараз набываць усё, прыватызіраваць. Мы можам такім чынам выйсці з нашага бягучага крызісу. Яны набудуць гэтыя будынкі, а наш галоўны вораг зараз, гэта насамрэч то, колькі мы плацім грошай. Мы плацім 40 000 за крэдіт кожны тыдзень. Мы ў мінусе толькі на 5. То бок, калі мы хоць часткова выплацім гэты крэдыт, мы зможам сабе дазволіць перайсці ў плюс. Бо саме маем ужо і так дастаткова высокія падаткі, і вышэй мы ўжо падвысіць іх не можам. Я паставіў усё. Это можна нават абраць іншыя варыянты. Так. Усё адпраўляем на прыватызацыю. Кінем як ёсць. Калі пашанцуе, прыватны сектар выкупіць частку нашага доўга, і мы зможам уйсці ў плюс. А калі не пашанцуе, то у нас праблема. Нам спатрэбіцца генерал у гэтай арміі. Мы не вельмі падабаемся увогуле суседзям, і наш рэйтынг як краіны даволі нізкі. Мы яго яшчэ сабе вяртаем раней ці пазней. Але трэба сканцэнтравацца на тым, каб проста задаволіць людзей на сваёй зямлі. Ёсць прапанова аддзяліць царкву ад ураду, ад дзяржавы ўвогуле. Ёсць толькі праблема ў тым, што з гэтым хутчэй за ўсё будуць незгодны, з гэтым незгодны клерыкі. Гэта неблагая так-то ідэя. Папулярнасць ёсць у гэтай ідэі. Давайте паспрабуем. У нас не тое, каб шмат незадаволеных сярод клерыкаў, то бок мы можам дазволіць, яны цалкам так-то даволі ім гэта падабаецца. Ідэя не вельмі. Мы проста з імі ў добрых адносінах. Трошкі падсапсуем іх. Гэта спадабаецца нашай інтэлігенцыі, і мы зможам прасунуць трошкі наперад. Новыя рэформы. Ці ёсць? Наш прыватны сектар увогуле так-то даволі неблага спраўляецца. Але ж наш... Не, мне падаецца, мы ўсё ж такі трапім у наш крызіс грашовы. Бо аніякая прыватызацыя толькі запаволіць працэс. На жаль, ён паскараецца ўжо незалежна ад нас. Па крыху мы павінны выплаціць усё больш і больш грошай. Так. А ніякія новыя будынкі, якія яны зробяць альбо набудуць, на гэтага не выправіць хутчэй за ўсё. Будзем назіраць, мы не можам сабе дазволіць ніякіх новых будынкаў, будзем проста трымацца, бо чым больш прыватны сектар набудуе зараз, тым лепей, насамрэч. Мы гэтага толькі выйграем.
Так, можна паспрабаваць трошки надавіць на клерыкаў, каб яны з намі ўсё ж такі скааперироваліся і ўдзельнічалі ў гэтым новым законапраекце. Паспрабуем гэта зрабіць. Вы паглядзіце, пакрыху знічаецца. Можа, ўсё ж такі ў нас ёсць шанец невялічкі. Працягваем назіраць. Што цікава, прыватны сектар, ён пакрыху ўсё ж такі працягвае, ну і ён працягвае канкрэтна будаваць, калі ён мог бы набыць проста будынкі ў мяне. Гэта цікава, бо я звычайна назіраю адваротнае. Яны хутчэй набудуць, бо новы будынак рабіць гэта дорага і доўга. Яны больш грошай заробяць, калі зробяць будынак літаральна зараз, набудуць сабе і пачнуць ужо за яго атрымліваць нейкія грошы. Так, голас Тегерана, папулярная газета, якую чытаюць індустрыялісты па ўсёй Персіі, выпусціла артыкль Ісмаіла Айрыма, які падтрымлівае татальны падзел паміж царквой і гэтым самым і дзяржавай. Гэта нам толькі дапамагае, мы проста можна сказаць падзяку гэтаму выдаўцу, і гэта падвысіць настрой індустрыялістаў, які ў нас даволі шмат, ну іх даволі шмат у нашай краіне зараз. Альбо проста прыняць гэта, каб хутчэй прынялі гэты закон. Давайте няхай яго прымуць хутчэй. Ён нам усё роўна спатрэбіцца. Яны набылі яшчэ будынак. Вы глядзіце, не, ўсё ж такі магчыма, прыватызацыя выцягне нас. Мы зараз пакрыху запаволіваецца рост нашага крэдыта. Мы можам такім чынам выйсці ў плюс. Калі мы выйдзем, пачнем ісці ў плюс, мы пакрыху будзем зніжаць і падаткі. Наш прыватны сектар нас выцягвае. Гэта альбо я, альбо яны. Олег Джаханбані, лідар кіруючы лідар мелкай буржуазіі, яго здзяўбалі кампрамісы з яго партнёрамі па кааліцыі. Ён патрабуе, каб у яго кааліцыі ён быў галоўным. А гэта не вельмі ці папулярны ён. Не, яго папулярнасць такая сабе. Не, скажам, няхай твая праблема. Ты не можаш стаць вядучым, гэта канкрэтна твая праблема, нечага нас пытаць. Борады тут увогуле, тут бародамі, мне падаецца, ўсё і вырашаецца. Транспартыроўкі не хапае ў гэтым горадзе. Ці магу я нешта змяніць, напрыклад, лямпы паставіць? Гэта не дапаможа. Так, тут патрэбна чыгунка у гэтым раёне. Але чыгунку я будаваць не магу сабе дазволіць. Гэта калі і зробяць, то выключна Кабулістан. Гэта дзе? Гэта вось гэта тэрыторыя ў нас. Так. Ну тут, на жаль, мы нічога не... Гэта наша новая тэрыторыя, мы сабе з ёй нічога не можам зрабіць. Мы проста пакінем як ёсць. Так. Працягваюць будавацца будынкі за кошт прыватнага сектара. Дзякуем вялікі. Плюс яны набіраюць грошы зараз на прыватызацыю. І мы амаль усе грошы, якія ў іх былі, ўжо сышлі у нашага прыватнага сектара. Таму, можа, мы зараз не выйдзем у плюс і проста захраснем на некаторы час, пакуль яны будуць спрабаваць самі вылезці з гэтых сваіх праблем. Яны страцілі ўсе грошы, то бок дагэтуль. Яны як? Яны бясконца набіралі грошы нават падчас таго, як будавалі. Але зараз адбылося адваротнае трошкі. Яны зараз, пакуль будуюць, грошы не атрымліваюць, амаль не атрымліваюць, акрамя калі яны робяць зусім ужо мелкія будынкі. Ісмаіл Айрым выпусціў сярод сваіх твораў новую кнігу з бачаннем таго, як поўны падзел, зноў жа наш новы законапраект можа выглядаць. Адвакаты звязаныя з мелкай буржуазіяй, што гэта гучыць даволі карэктна. Ну, то бок, яго бачанне даволі магчыма. Можна зрабіць копію з нашымі кампліментамі да аўтара, гэта не абавязкова. Так, мы можам пакінуць гэта проста як
яго поглядам і атрымаць сабе трошкі больш аўтарытэту. Мне падаецца, аўтарытэт нас не выцягне зараз з нашага крызісу, нам не хапае трошкі, каб прыняць новых падаткаў, але мне падаецца, у наш прыватны сектар усё зацягне і так. Так што давайте просто падтрымаем гэта ўсё і няхай яно рухаецца наперад. Папулярны законапраекта будзе толькі вышэй. А мы будзем вырашаць праблему з грошамі тымі сродкамі, якія ёсць. Прыватны сектар амаль поўнасцю закрыў наш крэдыт. Зараз яшчэ на прыватызацыі или пашырэнне іх бізнеса, і мы пойдзем па падатках ужо ўверх. Цудоўна. У нас все атрымліваецца. Так. Клуб, у якім збіраюцца адукаваны клас, сабраўся ў Тегеране, і Эсмаіл Айрым, гэта ў нас лідар інтэлігенцыі, прасоўвае ідэю поўнага падзела. Ён галоўны лідар увогуле гэтай ідэі законапраекта. Дзякуємо вялікі. Прыватны сектар зарабіў грошы на прыватызацыю, і мы пайшлі ў плюс. Гэта цудоўна. Зараз наш крэдыт хоць расці не будзе. У сэнсе, што мы яго пачнем выплачваць. Дагэтуль ён толькі проста за тое, каб плаціць яго, нам прыходзілася проста падтрымліваць яго гадавыя. Мы выплачвалі больш грошай, чым зараблялі ў дзесяткі разоў. Зараз любы плюс, ён нам пазітыўны. Так, прыватны сектар будзе працягваць набываць розныя будынкі. І закон амаль прыняты. Што ў нас увогуле па заканадаўству? Я ўжо трошкі падзабыўся. У нас ёсць нават базавае галасаванне, у нас ёсць вось гэты падзел зараз рэлігіі. У нас эканамічная сістэма ўжо проста прасунутая, яна уключае ў сабе інтэрвенцыянізм, то бок у нас ёсць прыватны сектар даволі вялікі, але пры гэтым дзяржаве дазволена ўмешвацца ў справы малога бізнесу. То бок тэарэтычна мы можам нацыяналізаваць прадпрыемствы, вось гэта ўсё. Яны не поўнасцю бескантрольныя. Зараз аніякіх. У нас ёсць розныя, у нас ёсць школы і шпіталі, але, на жаль, яны поўнасцю залежаць ад клерыкаў. Яны будуць імі падтрымлівацца. За гэтага мы не можам таксама іх развіць вельмі моцна, таму што яны не пад нашай уладай знаходзяцца зусім. Наш заробак расце яшчэ больш, 2000. Што ў нас па прыватнаму сектару? Яны зарабляюць у тыдзень 27 тысяч. То бок значна больш, чым дзяржава. Я за іх шчаслів. Яны проста... Яны працягваюць прыватызіраваць будынкі, і мы ад гэтага выплачваем наш крэдыт за гэтыя грошы. Так. Зноў газета, якая падтрымлівае мелкую буржуазію. Давайте... У нас ёсць мелкая буржуазія, яна зараз у кансерватыўнай партыі, і даволі слабенькая. Хто там мой лідар? Пазітывіст. Супраць тэакратіі, консульскай рэспублікі і манархіі. Але за прэзідэнцкую рэспубліку. Мне гэта падабаецца. Вось гэтае падзяленне дзяржавы ён таксама падтрымлівае. Яму падабаецца... Яго даволі такія прасунутыя погляды, плюс-мінус для гэтага часу. Давайте зробім усё ж такі папулярнасць гэтай групоўкі вышэй. Магчыма, трэба было яго падтрымаць, калі ён запытаў гэта. Прыватны сектар выплачвае, літаральна, у нас ужо 5000, амаль 6000 грошай кожны тыдзень. То бок мы лезем уверх і ўсё ў парадку. Поўнае падзяленне. Мы страцілі рэпутацыі нашай. Я вось адзінае не палічыў пры прыняцці гэтага закона. Нам тады прыйдзецца пазбавіцца ад кагосьці ад нейкага падатка, які менш за ўсё грошы нам прыносіць. Гэта падатак на гарбату. Пейце гарбату, калі ласка. Гарбата на рынку стала танней. Мы дадатковыя падаткі накладвалі на гарбату і ўжо іх знялі. Мы вярталі сабе рэпутацыю. Гэта цудоўна. Пакуль выплачваецца гэты крэдыт яшчэ, кожны раз, калі мы яго выплачваем, нам менш патрэбна яго ў наступны тыдзень выплачваць. То бок, на інтарэс гэтага крэдыта ўсё падае.
будзем пакуль трымаць гэтую ж дынаміку. Калі нам так, мы экспартавалі віно, так. На яго падатак я не падымаў. На жаль, мне падаецца, нашыя гандлярскія шляхі ўсе паламаліся ўжо ўвогуле. Я іх увогуле не бачыў. Давайте паспрабуем экспартаваць віно. Трошкі заробім на гэтым. Увогуле, з экспартам у нас ёсць што прадаваць. Тканіну, цукар, даволі папулярны, жалеза таксама даволі карыстаюцца актыўна. Мы яго робім больш, чым нам ужо патрэбна. Лікёр. І нетанную такую мэблю мы адпраўляем зараз куды? Дзе наша мэбля? Мэбля адпраўляецца ў Сікскую імперыю. Гэта наш новы рынок, да якога мы атрымалі доступ, калі пазмагаліся тут з гэтай краінай. Як на гэта глядзяць клерыкі зараз не ў дзяржаве, так што увогуле іх рэпутацыя, нягледзячы на тое, што яны моцна ўплываюць на дзяржаву, усё яшчэ яны кіруюць школамі і бальніцамі, нашымі базавымі бальніцамі, але ўжо пакрыху іх уплыў будзе падаць з цягам часу. Зараз літаральна ўсё ўтрымалася на прыватным сектары. Я настолькі задаволены гэтым, бо дагэтуль прыватнага сектара ў нас амаль не было. У персаў была праблема з гэтым, і мы якраз такі яе выправілі. Зараз дзяржава пачне кіраваць сама сабою трошкі. Чым далей, тым больш. Мы павінны будзем проста глядзець, куды ідзе плыне, і дапамагаць у гэтым. Зразумела, калі мы справімся з нашымі крэдытамі. Наконт крэдыта яшчэ. Што ў нас увогуле даследуецца? Права чалавека. А ці мы можам яшчэ нешта прасунуць? Цэнтральны банк, калі ласка, вось гэта наступным зрабіце. Права чалавека яшчэ 11 гадоў. А можна пачакаць, калі ласка? Можна проста цэнтральны банк давайце, ён праз 3 гады будзе. І цэнтральныя архівы можна адразу рабіць. Бо права чалавека ў нас прасоўвацца будуць невядома колькі. Лепей чымсьці яшчэ заняцца. Туркменію зараз поўнасцю захапіла, у яе была захоп з боку Расіі, і Бухара зараз аб'явіла вайну, я так разумею, яны поўнасцю займаюць гэтую тэрыторыю. У мяне ў самого былі планы на яе, але ўжо не настолькі актуальна гэта. Як ты лічыш, на старце за вялікую, але бедную краіну да 900-х гадоў, якія законы лепей прыняць? Залежыць вельмі. Вітаю, Сесетгоу. Маё меркаванне наступнае, што у вас у кожнай краіны ёсць свая сітуацыя палітычная. Гэта залежыць ад вашага ўнутранага, нават калі вы вялікая краіна, гэта пытанне, колькі у вас насельніцтва, які баланс насельніцтва. Насельніцтва, якое будзе, калі у вас вялікае насельніцтва, яго кантраляваць складаней. Літаральна складаней. Калі у вас велічэзная краіна з вялікай колькасцю насельніцтва, будьце вельмі асцярожныя з любымі рэформамі, бо любое паўстанне, якое вы паспрабуеце пераставіць, усе бедныя. Трэба задаволіць бедных і прасоўваць у ідэале. Самая простая сістэма для кіравання, гэта вось як я літаральна амаль за кожную краіну іду. Я спрабую зрабіць самапатрымліваючыся прыватны сектар, вось як я зараз. Нават не гледзячы на мае памылкі, прыватны сектар можа вас выратаваць. Калі ў прыватнага сектара няма, то вы не можаце сябе падтрымаць. Прыватны сектар пашыраецца вядома, калі вы пераходзіце з традыцыяналізма на любую іншую форму, але зноў жа, калі у вас нездаволенае насельніцтва, любы пераход будзе стрэсам. І яшчэ вы сіюмінутна залежыце па тыпу, гэта не зусім такая гульня, у якой вы поўнасцю прымаеце рашэнне. Вы залежыце ад таго, якія лідары у вас у вашай краіне ёсць, і якая групоўка чаго жадае. Складана прынесці ў краіну тое, чаго яны зусім не жадаюць. Я спрабаваў. Атрымалася вельмі дрэнна. Калі яны ўсе гавораць, што мы жадаем быць кансерватарамі, мы жадаем трымацца за караля, то шкада, але прыйдзецца трымацца. Лідары не трошкі рандомныя, таму у вас адна спроба можа быць нармальная, а другая на гэтай жа краіне можа быць более складанай.
Вось, гэта вельмі залежыць. Але маё меркаванне такое. Вялікае насельніцтва адзначае вялікі патэнцыял для прыватнага сектара. Калі гэтыя людзі пачнуць перайдуць з феадалізма на індустрыялізацыю і самі змогуць сабе будаваць, рабіць будынкі, вам застанецца толькі проста рабіць для іх структуру і запускаць першыя ланцужкі. І і даць ім магчымасць галасаваць. Вялікае насельніцтва само будзе падтрымліваць дзяржаву, за якую яно галасуе. Такім чынам і паўстанняў будзе менш, нават нягледзячы на тое, што яны бедныя. Беднасць выпраўляецца двумя шляхамі. Падніжаць тавары, паніжаць кошт тавараў, якія яны набываюць, і рабіць ім больш высокі заробак, каб яны сталі больш багатымі і маглі набываць сабе больш рэчаў. Багацце іх з'яўляецца ў іх толькі з працы. Ну, вось такая справа. Ты ідзеш працаваць, ты разрабляеш грошы і траціш іх на штосьці, правильно? Таму можна падвысіць іх заробак, калі зрабіць эфектыўныя проста будынкі, на якіх вы самі зарабляеце. Багатая дзяржава ў выніку багатае насельніцтва, калі вы іх падаткамі не душыце. І наадварот, чым больш багатае насельніцтва, тым больш багатая дзяржава. Усё за імі звязана. Так, дзеці, якія працавалі ў фабрыках у Хорасане, атрымалі траўмы. Калі ласка, прыбярыце іх адтуль увогуле. Дарэчы, а ты маеш план на другі Фростпанк? Я не ведаю. У мяне з другім Фростпанкам мне першы падабаўся, скажем так, у першым Фростпанке мне спадабалася ўсё. Можа, мне не вельмі падабаліся рабіць калоніі, у якіх зашмат людзей. Па тыпу, калі ў вас 1 000 000 чалавек, думай, дзе рассяліць усіх, але ты займаешся ўжо не праблемамі там групоўкі людзей выжылых, якія перажылі там, перажываюць холад, а вы вырашаеце літаральна дзяржаву. Другі Фростпанк, ён гэткі нейкі зусім змрочна нафтавы і палітычны. Я не ўпэўнены, што мяне зацікавіць яго палітыка. Я дакладна паспрабую, але я не ўпэўнены, што гэта маё будзе. Мне падаецца, першы Фростпанк больше ў мяне трапляе. Так. Раз паўстанне прымаўся законы, толькі армію ў сталіцы далей прымаў законы, ад якіх феадалы, а потым рэлігіёзная група. Гэта, так, мо першы спіс закінуць, калі жаданне. Я у мяне няма матывацыі яго просто вось зараз. Не, у мяне ёсць сцэнары, якія там не прайшоў, калі што у Фростпанке, таму у першым яго можна перапрайсці. Так, я толькі буду рад. Так што калі ў цябе ёсць жаданне паглядзець на яго, то абавязкова закідвай, без праблем. Па тыпу нават тое, што я прайшоў, я не супраць перапрайсці, у мяне няма такой праблемы. Вось. Suicide Go. Гэта рашэнне. Праз паўстанне вырашаць можна. Адзінае, што потым, гэта не вельмі, скажем так, дынамічнае развіццё. Тым больш, што можа не пашанцаваць і ў дзяржаве, у якой людзі не жадаюць зменаў, будзе складана нешта зрабіць. Вось, тут, зноў жа, ты сам назіраеш літаральна тое, што гэта адбываецца, а яно так працуе. Галасаванне грошамі прапануецца ўсімі і вельмі падтрымліваецца ўсімі групоўкамі. Ніхто не супраць. Такія законы прасоўваць прасцей простага. Яны мне яшчэ і атрымаюцца. І так, ёсць яшчэ якая рэч Suicide Go, што некаторыя рэчы ты не можаш прасунуць імгненна, то бок табе патрэбна кампраміс. Ісці на кампрамісы і, напрыклад, жадаю я сабе перайсці з гэтага нацыяналізму да не ведаю, да мультыкультуралізму. У гэтым выпадку гэта немагчыма. Па-першае, у мяне тэхналогіі не хапае, але мой поінт не ў гэтым. Нават расавая сегрэгацыя будзе крокам на тое, каб прымаць больш розных тыпаў людзей. І прасцей будзе потым з'явіцца грыбоўкі, якія будуць працісківаць яшчэ далей культурную эксклюзію. Па тыпу культурнае прыняцце. Прымаем толькі тых, хто прыкладна нашай культуры. Там ужо не без розніцы якой ты расы. Такім чынам, некаторыя законы прыходзяцца ў некалькі крокаў. Спачатку адну, потым другую і гэтак далей прасоўваць. Тканіна. Высокія кошты на тканіну. А чаму яны высокія? Яна ж каштуе... пачакайце-ка. Адзенне, вы бачыце. На адзенне яны жадаюць... Гэта асноўны пункт індустрыялістаў у іх кампаніі выбарчай. Мы можам гэта падтрымаць. Так, чаму не?
зараз індустрыялісты у нас маюць вялікі ўплыў, бо мы іх сектар пашыраем. Секс, але ж гэта ўсё роўна варыянт. Ну, по тыпу, ты не абмежаваны гэтым. Ты можаш ўсё роўна браць пакрыху прасоўваць. Ты можаш пакрыху, ты можаш жорстка прасоўваць. Абодва варыянты як бы магчымыя. Проста няма неабходнасці ваяваць са сваім насельніцтвам, калі пытанне ў чым твая мэта глобальна. Вось. Так-то і праз рэформы ўсё добра прасоўваецца. Час ад часу бываюць блізасць да паўстання. Ну, то бок, там армію падымаць не патрэбна, але вось хваляванні некаторыя могуць быць ад прыняцця законаў. Гэта норм. Так, транспарты. Наша дзяржава непрымальная зараз, таму што у нас змяніліся партыі, але мы пакуль пакінем як ёсць. Зараз ужо галасаванне скончыцца праз 100 дзён, і мы прымем нешта іншае. Аргана подумала, ну фростпанк так фростпанк. А на My Little Pony отправляется 2500. Мы ідзем у плюс. Дзякую вялікі, вітаю у нашай суполцы SusetGo. Я атрымліваю ўжо 12 тысяч у плюс. Мы выплачваем наш крэдыт. Я зараз не буду зніжаць падаткі, бо ёсць праблема у тым, што я ўсё яшчэ жадаю хоць знізіць яго, мы ўсё яшчэ 4 мільёна нам трэба выплаціць. Калі я зніжу падаткі, то мы будзем выплачваць яго яшчэ наступныя 30 гадоў. Я гэта не жадаю. Так. Права на сабранне. Пачакайце-ка. Я не бачу вашага руху наконт на права на сабранне. Мне падаецца, я не ўпэўнены, што ў мяне зараз закон-то. У меня закон цензура. Добра. Нічога я пакуль гэтым рабіць не буду. Бо не да таго. Так. Варыянт, як падрэзаць трошки папулярнасць, напрыклад. Я зараз спыніў спецыяльна. Адзін з эвентаў, лідар клерыкаў нашага, тэакрат. У іх уплыў даволі высокі, 13%, але вельмі уплывае на саму фракцыю то, хто ў яе лідар. Што лідар гаворыць, што ён робіць, і ён падабаецца людзям. Давайте, вось у гэтым эвенце я магу знізіць яго папулярнасць з 50 до 10. Тады яго будуць не самы любімы лідар, карацей, будзе. Давайте яго папулярнасць знізім, і такім чынам пакрыху партыя будзе страчваць тых, хто яе падтрымлівае. Выборы прайшлі. Мы можем рэфармаваць нашу дзяржаву без ніякіх. Наша бягучая дзяржава і так у прынцыпе неблагая. Легітымнасць даволі нізкая, гэта непрыемна, таму што легітымнасць у нас падтрымліваецца зараз. Гэта самае галасаванне ідзе за зямлю. Па тыпу, у каго больш зямлі, у таго больш галасоў. Мы змяняем яе за галасаванне за грошы, што таксама не ідэальная сістэма, але гэта рух пакрыху, гэта выб'е кантроль з-пад нашых землеўладальнікаў. Землеўладальнікі страцяць трохі свайго ўплыву з-за таго, што галасаваць яны будуць слабей. І са сваёй пазіцыі ў самым топе яны, калі пасачыць, у нас цягам часу іх уплыў змяншаецца, але ў асноўным ён змяншаецца за кошт таго, што я узмацняю індустрыялістаў. Індустрыялісты будуюць усё больш будынкаў, там пачынае працаваць усё больш людзей, яны працягваюць будаваць іх, таму што яны больш карысныя, чым проста працаваць у полі. Пры гэтым не на фабрыкі, не па тыпу на ферме, а вось у вёсцы працуюць на свайго лорда. Гэта такое сабе. Вось. І таму землеўладальнікі страчваюць свой кантроль на гэтай тэрыторыі. Карыстаемся гэтым. Так, бойкі мы пакуль паспрабуем у войны розныя не лезть, бо ў нас чакаюць яшчэ трошкі рэформ, якія могуць людзям не вельмі спадабацца. Ды і у прынцыпе, мы яшчэ і з той тэрыторыі, якая ў нас зараз ёсць, не вельмі справіліся. Давайте, можа, яшчэ пашырым інстытут паліцыі. У нас ёсць
Ага, не, пачакайце-ка. Бягучая паліцыя наша зараз належыць землеўладальнікам, гэта мясцовая паліцыя. Калі мне атрымаецца падсунуць закон, а ў мяне атрымаецца яго, зараз, калі скончыцца адзін закон прыняцця гэтага бягучага закона, мы зменім паліцыю на урадавую паліцыю, так, та, якая будзе належыць дзяржаве, як мы ўсе прызвычаліся, а не такая полушэрыфавая. Такім чынам у нас не будзе уплыву, мы можам пашыраць інстытут паліцыі і супакойваць рэгіёны, якія ў нас не вельмі, скажем так, шчаслівы таму, што мы іх захапілі. Так, прагматычныя члены землеўладальнікаў, якім зараз не падабаецца галасаванне, грашовае галасаванне, прапанавалі змену ў сваёй пазіцыі на нейкія паступкі. І гэта будзе, гэта ўсё ў парадку. Паступкі невялікія, але яны не спадабаюцца мелкай буржуазіі. Гэта галоўная праблема. Мелкая буржуазія зараз нам не вельмі задаволена, таму чаму бы і не. Гэта нават ніяк не змене іх стан да нас. Так. Какант зараз аб'явіў спаборніцтва. Калі ласачка, вы што, вы там не ачмурэлі? Армія 25 плюс 32 яны могуць прызваць. Ну, мы можам яшчэ пабольш так-то прызваць арміі. Давайте узмацнім нашу армію увогуле так-то. Мне падаецца, калі я праапгрейджу ўсю сваю армію, яна рэзка адваліцца ў мяне. Давайте паглядзім, што атрымаецца. Ёсць у мяне 4-я персідская армія. Колькі ў яе пехоты? 3 атрады. Хутчэй за ўсё не хопіць. Трэба яшчэ адзін дадатковы. Давайте, няхай ён будзе вось тут. Вялікую колькасць арміі я таксама не ожидаю збіраць. Пяты землеўладальнікі. Так, бясконцая праблема. Зараз у нас нешта б'е нашыя падаткі. Яны то 17 тысяч, то падае да 5. Я не ўпэўнены, у чым праблема. Працягваем выплачваць наш крэдыт. Наш крэдыт зараз складае 3 мільёна. Працэнт па крэдыту, які мы выплачваем, гэта 18 тысяч, што амаль роўнае таму, што мы зараз зарабляем так-то ўвогуле. Так, наступнае. У нас галасаванне гэта новае яшчэ не прынята, і наступны перыяд электаральны у нас будзе ўсё роўна вельмі не хутка, там нешта яшчэ 4 гады, таму можна і не спяшацца гэтым законам. Петыцыя ад землеўладальнікаў. Яны жадаюць, каб мы ўвялі алігархію. Землеўладальнікі, слухайце, не. Просто не. Я нават не буду дамаўляцца з вамі на гэтую тэму. Просто не. Легітымнасць нашага ўрада такая сабе. Нас будуць чакаць яшчэ вялікія рэформы ў нашай краіне. Няхай яны з гэтым самі разбіраюцца. Чакаем. Чакаем прыняцця закона. Наш прыватны сектар пашыраецца проста імгненна. Яго багацце расце кожны дзень літаральна ўжо. Яны хутка пачнуць будаваць па 2, па 3 будынка і будуць зарабляць яшчэ ў працэсе грошы. Так што гэта пераўтварыцца ўвогуле, уся эканоміка перастане быць праблемай дзяржавы так-то ўвогуле. Гэта стане проста, людзі працуюць, мы толькі за падаткамі глядзім. Лідар індустрыялістаў зрабіў прамову у гонар галасавання гэтага багаццем. Так, ці падтрымаць увогуле яго, што яго папулярнасць нейтральная, ён пратэкцыяніст, а гэта значыць, што ў прынцыпе мы зараз робім усё так, як ён жадае. І гэта ён нас нікуды не прасуне далей. Ну давайте няхай проста скарыстаемся гэтым, каб падвысіць верагоднасць, што пройдзе. Так-то яна ўвогуле пройдзе. Я зараз гляджу 56%, што пройдзе,
43%, што яна прасунецца наперад, то бок у яе няма варыянтаў, якім яна ўвогуле праваліцца. Так, рэлігіёзнае паўстанне ў Амерыцы захапіла ўладу ў яе. Цікава. Мне цікава, ці магу я паглядзець гэты блок. Так. На жаль, я бягучы ўрад не магу паглядзець, так? Правильно? Яны кудысьці ўлетаюць. Асацыяцыя сіндыкатаў. Ну, добра. Цікава. Нам галоўнае не пасварыцца з атаманскай імперыяй. Вы ведаеце, з кім, а з імі нам сварыцца нельга. Зараз яшчэ пагляджу. Атаманская імперыя. Не гэта жадаю паглядзець. Ваша дыпламатыя. Яны да нас даволі асцярожна ставяцца, але галоўнае, чаго я баюся, гэта іх армія. 78 плюс 168. Гэта колькасць батальёнаў. Ачмурэць. Гэта 14-я армія ў сусвеце. Мы нават і не блізка. Таму давайте мы адправім дыпламатаў да атаманскай імперыі і будзем і з імі сябраваць. Так? Я ўжо паляпшаю? Яны не дрэнныя, таму іх нельга паляпшаць. Альянс, абарончы пакт, яны не жадаюць нічога з гэтага. Добра. Ну, пасябраваць у нас ідэальна не атрымаецца, таму сядзім так. Клерыкам не падабаецца, што мы падтрымліваем індустрыялістаў. Ну, ім прыйдзецца трошкі змірыцца з гэтым. Вы бачыце, гэтага проста не будзе. Я нічога з гэтым не збіраюся рабіць. Добра. Наш працэнт па крэдытам зараз ужо 12 тысяч, а зарабляем мы 24 тысячы. Ідзем у плюс і вельмі ўпэўнена. Зараз кожны тыдзень даволі сур'ёзна падвышаецца колькі наш заробак проста за тое, што мы выплачваем гэты працэнт. Закон чамусьці даволі доўга прасоўваецца. Чаму ты так доўга прасоўваешся? Падкажы мне. Хутчэй за ўсё за тое, што ў мяне нізкі аўтарытэт. Я, можа, дазволіць магу сабе зніжэнне ўжо падаткаў. Так, давайте знізім падатак. Хоць трошачкі. Я магу сабе 2 разы яго нават знізіць. Ці варта? Давайте 2 разы я зніжу падаткі да нармальных. Мы ўсё роўна застанемся ў плюсе. Мы выплачваць крэдыт будзем не так хутка, але самае прыемнае ў гэтым, што мы пачнем пакрыху пазбаўляцца радыкалаў. У нас радыкалаў да халеры. Зараз іх колькасць пачынае падаць. Як мінімум хуткасць, з якой яны набіраюцца. І пад гэта будзе падвышаць колькасць лаялістаў. Лаялісты жа у свой бок будуць падвышаць настрой усіх груповак, якія ў нас толькі ёсць. Кожная групоўка мае свае бонусы. На гэтых бонусах можна шмат куды выехаць. Яны літаральна вельмі ўплываюць. І чым больш вялікая ваша краіна, тым больш уплывае вось гэтыя бонусы, якія даюцца. Яны літаральна вялікая розніца. Так, закон праходзіць далей. Цікава. Прэзідэнцкая рэспубліка. У нас ёсць рух, які падтрымлівае гэтую прэзідэнцкую рэспубліку. Верагоднасць гэтага руха, што ён пераможа, 59%. Вельмі падтрымліваецца. Ён падтрымліваецца усімі, нават... ён не падтрымліваецца клерыкамі. Ну, гэта іх праблема. Гэта радыкалізуе землеўладальнікаў, то бок я магу тэарэтычна замест таго, каб займацца паліцыяй, я магу зараз канцэнтравацца на вось гэтым законе і перайсці рэзка ў прэзідэнцкую рэспубліку. Давайте паглядзім, як далёка мы ад прэзідэнцкай рэспублікі. Мы манархія, вядома, што мы далёка. А ці не атрымаецца ў мяне адразу замест прэзідэнцкай парламенцкую скокнуць? Прыкладна адно і тое ж. Добра. Я прапаную адразу ў парламенцкую паспрабаваць скокнуць. Хутчэй за ўсё землеўладальнікі нам будуць перашкаджаць у гэтым, але мне падаецца, мы прымем яго раней, чым землеўладальнікі хоць што-небудзь зробяць. Так. Група артыстаў прыехала ў Керман. І гэта падвысіць нам прэстыж. Давайте
пагадзімся з гэтым, гэта у нашых памерах 2400 грошай на бліжэйшыя пару гадоў гэта ўжо не такая вялікая праблема. Добра. Новая тэхналогія, якая мне падаецца ні на што не паўплывае ў мяне на маім рынку. Універсітэта. Давайте пераключым больш досведу. Тут у нас гэта мы пераключаць даклады не будзем. Гэта таксама. Вось гэта дадзім больш інструментаў і больш будзе дрэва. Так. Гэта ўсё мы не змяняем, таму што там баланс трошкі сіл разваліцца. Тут падзменім. Што яшчэ магу тут пазмяняць так-то, патыкаць? Вось, новая тэхналогія для выраба паперы. Бойлеры болей патрабуюць больш вугля і больш інструментаў, але будуць... Пачакайце-ка, чаму менш будзе яшчэ паперы ў выніку? Як гэта такое? Я зразумеў, яно менш паперы і менш працаўнікоў спатрэбіцца для гэтага. Давайте. Інструменты. Можна паспрабаваць перайсці поўнасцю на стальныя інструменты. Выраб сталі у нас падвышаецца, у нас нават на гэтым сканцэнтраваўся прыватны сектар. Але я магу зараз сабе выстрэліць у нагу так, што я потым не апраўлюся. Паглядзім. На бойлеры мы таксама перайдзем. Бойлеры будуць патрабаваць больш вугля. Тут я нічога не зараблю, пакуль не будзем нават рызыкаваць. Таксама зменім. Нават не гледзячы на тое, што гэта будзе прыносіць нам спачатку менш грошай, але можна пачаць рабіць дарагое адзенне. Бо зараз яго выраб не існуе. У нас адзенне ўсё роўна такое сабе. Алера. Звычайнае адзенне даволі дарагое на рынку нашым. Не, пакінем як ёсць. Гэтая папера ідзе на ўсе будынкі ўрада. То бок гэта асноўны рэсурс, які выкарыстоўваюцца банкамі і астатнім. Літаральна на ўвесь урад ідзе папера, і яна патрэбна. Яе нізкі кошт, гэта вельмі важна, таму што я, як урад, сам закупаю гэтую паперу за грошы, якія зарабляю, па тыпу гэта з-за таго, што гэта грошы не які зарабляе прыватны сектар. Гэта калі яны робяць для мяне паперу, гэта добра. Але чым ніжэй папера нам на рынку, тым меншае мне патрэбна, каб падтрымліваць свой урад. І гэта з-за таго, што яны падаюць цане, яно становіцца больш танным і даступным. Мне папера ў любым выпадку патрэбна, я ж урад і ёсць. Так, індустрыялістам не падабаецца існаванне Subsistence Farms. Гэта пад гэтым агульным тэрмінам гульня мае на ўвазе любую ферму, якая ў залежнасці ад... Як вам сказаць так? У гэтага ёсць нейкая тэрміналогія, але я зараз спосаб вырабу, карацей. Ёсць варыянт, калі ў вас ёсць вёска альбо сям'я, якая сядзіць, сама сабе адзенне робіць, сама сабе вырошчвае ежу і проста плаціць падаткі свайму лорду. То бок яны самастойная група людзей, якая сама сабе робіць. Літаральна вёска проста. Вось, вёска ў сэнсе 19 стагоддзя. Вось. І гэтыя фермы, яны для выраба ежы канкрэтна, яны аддаюць свае падаткі ежай альбо грошамі, звычайна ежай. Але яны неэфектыўны ў вырабе канкрэтна ежы. То бок сучасная ферма робіць у дзесяткі, у сотні, у тысячы раз больш, чым такая вось, вясковая проста сістэма. Вось. Таму што яна сканцэнтравана толькі на адным. Як так зарабіць, каб зарабіць больш грошай? Па тыпу, больш грошай, больш пашырыць сваю ферму і вырасціць як мага больш ежы, якую можна потым прадаць. Дык вось, індустрыялістам не падабаецца канкрэтна, што людзі працуюць зараз у такіх неэфектыўных месцах працы, як вось гэтыя фермы. Subsistence Farms, гэта па тыпу ёсць гэтыя вёскавыя месцы. Мы можам падтрымаць гэта і гэта падвысіць міграцыю. То бок людзі пачнуць мігрыраваць з вёсак у горад альбо на фермы, карацей працаваць ужо па-за межамі гэтых вёсак, каб зарабляць больш. Але гэта не спадабаецца верхняй страце, то бок верхняму слою насельніцтва. Вядома, хто гэта землеўладальнікі ў нас у асноўным.
Я не супраць зрабіць радыкаламі трошки больш землеўладальнікаў. Я гэтага не вельмі баюся. Мне важней, каб людзі пераходзілі на больш эфектыўныя на больш эфектыўныя фермы, і ў мяне з'явілася больш працоўнай сілы. Так. Брытанская рэспубліка патрабуе ад нас, каб мы забанілі рабаўладанне. Клятая брытанская рэспубліка. Яны жадаюць, каб мы забаранілі рабоў. Я з гэтым абсалютна згодны. Калі ласка, мы нават ваяваць за гэта не будзем. Яны прапануюць, мы пагаджаемся. Здаемся. Што там яшчэ? Ага, пачакайце-ка. Яны аддадуць? Не, пачакайце-ка, тут ёсць яшчэ невялічкі момант. Яны забяруць у нас невялічкую тэрыторыю, вось гэта, нашага васала, Арабістан. Блін. Брытанскую імперыю, брытанскую рэспубліку, выбачце, яны ўжо змянілі свой стан. Яны асноўныя primary demands, так? Так, гэта аснова галоўнае іх патрабаванне. Ну, я-то так-то не супраць. Мы ўсё роўна не пераможам іх. Ну, у іх 255 батальёнаў, у мяне 59. У іх флот 398, у мяне 0. Ну, камон, хто пераможа? Можна нават, не, ўсё роўна пагаджаемся, не гледзячы на тое, што яны забралі нашага васала. Наш васал меў даволі важны для нас рынок у нашага васала быў даволі важным для нас, таму што у іх у першых была здабыча базавых ресурсаў, базавых у сэнсе шахты і астатняе. Але ж мы яго страцілі. У любым выпадку страцілі, быў варыянт толькі змагацца альбо не змагацца. Вось. У нас бы задавілі просто кабзда, таму што нашы тэхналогіі нават і блізка не... Калі б гэта была Расія пры такой жа колькасці, то я бы яшчэ падумаў. У Расіі значна больш армія, насамрэч, чым у Брытаніі, але Брытанія мае найлепшую армію ў сусвеце зараз. Вось, батальёны Расіі, гэта 600 батальёнаў. Але іх армія лічыцца якой? 6-й у сусвеце. Там, ну, асноўнай прафесіянальнай арміі. Брытанская рэспубліка зараз мае толькі прафесіянальную армію і значна лепей тэхналогіі, чым у мяне, што важна. У мяне толькі-толькі пакрыху я перарабляю ўсё на больш прадвінутую пехоту. Не ведаю, у нас скончылася гэта альбо не. Борады у нас дакладна больш прыгожыя. Гэта яны не дагоняць. У нас першыя борады ў сусвеце. Давайте паглядзім, як у нас справы. У прынцыпе, зараз яны зрабілі для нам даволі прыемную паслугу. Дзякую ім вялікі. Чакайце-ка. А чаму у нас яна... Я ж пагадзіўся. Якога хера? Я не бачу. У мяне закон усё яшчэ той жа. Якога? Што? Гульня. Дзе мой закон? У нас усё яшчэ гандаль рабамі. Я на гэта толькі, я тут так абрадаваўся, што ў мяне шчаслівы быў, што ў мяне забароніць рабоў, бо я сам не ведаю, што з гэтым рабіць увогуле, таму што пакуль землеўладальнікі не апынуцца ў маргінезе, рабоў яны мне не дазволяць вызваліць. Ну добра, пакуль працягваем як ёсць. Мы проста, атрымліваецца, мы проста ў гэтым страцілі нашага васала. Праблема ёсць невялічкая з брытанскай імперыяй. Калі яна такая агрэсіўная, зараз яна неблага да нас адносіцца. А чаму вы на мяне напалі тады? Я ж падвышаў з вамі адносіну ўвесь гэты час. Халера, брытанскія маціў, англасаксы. Прыйшлі, забралі тэрыторыю, рабоў не вызвалілі. Арганізацыя нізкая ў гэтай арміі. Вядома, што яна нізкая, таму што у нас не хапае батальёнаў рэгулярнай арміі тут. Давайте параскідаем баракаў трошки. Няхай яны будуюцца. Так, ну у нас толькі баракі ёсць. Я магу яшчэ гэтыя будынкі пераключыць. Зараз зробім баракі, я пераключу будынкі ў будаўніцтва праз стальныя, праз сталь. Выбачце, не стальныя, а выкарыстоўваючы жалеза. Так.
Цэнтральныя банкі з'явіліся, нам яшчэ менш трэба працэнту будзе выплачваць па крэдыту, гэта цудоўна, ім трошкі падвысіцца у нас з-за даволі высокага валавага прадукту, мы будзем больш атрымаць яшчэ грошай за тое, што проста выдрукоўваем і прадаем грошы на рынку нашым. Так, зараз яно літаральна мы выпаўзем з баракамі, баракі ёсць. Калі ласка, жалеза. Патрабаванне жалеза зараз на рынку вырастуць моцна. Я думаю, у нас зараз крызіс будзе нават за гэтага, ну, па тыпу недахоп рэсурсаў, але не настолькі дрэнна атрымалася. Няблага. Будынкі будуць яшчэ хутчэй рабіцца. Так, у нас нейкая падзея была. Калі жадаеш міра, і гэта ёсць назва гэтага івента. Узброеныя сілы прапануюць больш агрэсіўную палітыку супраць Кандагара з-за таго, што у нас вельмі дрэнныя адносіны. Так, армейцы. Мы можам альбо не эскалировать гэтую сітуацыю, што не вельмі падтрымаюць нашы армейцы. Я бы пакуль з армейцамі не сварыўся, яны увогуле могуць нас выратаваць. Давайте улепей адносіны з Кандагарам пагоршым. Кандагар увогуле, якія... Ага, ну у нас было... Мы змагаліся не так даўно у нас была вайна. Можна аб'явіць іх супернікамі. А ці варта нам... Што нам дасць яно? Ну, такое сабе. Нам уплыў і так у нас высокі. Калі Кандагар чагосьці пажадае, то мы рэзка можам на яго напасці з усіх бакоў. Мы гэтага не вельмі баімся. Выплата. Амаль. Нам засталося выплаціць з нашага крэдыта усяго 1 мільён, які вельмі хутенька выплачваецца літаральна зараз. Ёсць. Я бы нават можа яшчэ, каб зрабіць усё, паскорыць яшчэ вырабы. Не, падаецца, не атрымаецца. Зараз яны і так працуюць на максімум свой, магчыма. Прыватны сектар я маю на ўвазе. Адносіны Расія падвышае. Добра. Прыватны сектар зараз працуе на максімум таго, што можа. Яны зараз нават робяць, паралельна робяць 2 будынкі і яшчэ пачынаюць заскокваць на трэці. Гэта дазваляе ім, страчваць даволі шмат грошай. Калі мы дададзім ім яшчэ нашага канструктарскага сектара, будаўнічага сектара, то яны пачнуць хутчэй будаваць, але грошай у іх ад гэтага больш не з'явіцца, будуць проста хутчэй страчваць свае грошы. Правильно? Таму сэнса ніякага няма, я з гэтым нічога рабіць не буду. Я буду толькі кіраваць зараз сваімі падаткамі, я буду яшчэ зніжаць свае падаткі. Я зраблю нізкія падаткі. Я здыму падатак на нейкую рэч, якую карыстаюцца больш за ўсё. Мэбля у нас ёсць. Давайте ад мэблі пазбавімся. Яшчэ сервісы. Давайте ад сервіса ў першую чаргу. Вось. Імі карыстаюцца таксама даволі актыўна. І паўсюль. Чым ніжэй яны будуць каштаваць, тым больш людзі будуць у выніку зарабляць, у іх з'явяцца дадатковыя грошы. Добра. Калі ў мяне атрымаецца, то мне падаецца, самае прыемна было бы зняць увогуле ўсе падаткі. Можна пакінуць падаткі, напрыклад, на опіум там, альбо ў крутую мэблю. Ужо халера з імі. Неблагія падаткі так самі па сабе. Лагістыка. Так, наконт лагістыкі, слухайце, мне нагадала гэта, я даўно не сачыў, колькі батальёнаў прызыўнікоў я магу зрабіць у якой арміі. Давайте возьмем у невялічкія арміі нашыя, яшчэ прызыўнікоў. У нас даволі шмат, насамрэч, можна прызыўнікоў набраць, я так бачу. Колькасць прызыўнікоў літаральна за апошні час павялічылася значна. Так, будзе 18 батальёнаў прызыўнікоў у гэтай арміі. Яшчэ у зусім маленькай, можа, нічога рабіць не будзем, яны і так неблага сябе адчуваюць. Вось тут мала.
Літаральна ўсё, што ёсць. Зробім адсюль. Усё, што ёсць. І нам трэба трошкі сканцэнтравацца на гэтых рэгіёнах, якія намі не задаволены якраз. Уключыць іх у сваю сістэму. На гэта сыдзе шмат нашай бюракратыі, але гэта неабходна. Літаральна ўсю скарыстаю. Ёсць. Добра. Займе некаторы час. Гэтая тэрыторыя... Ёсць такой стан у тэрыторыі, якую вы захапілі. Гэта яшчэ не значыць, што яна рэзка перайшла пад ваш поўны кантроль. На гэтай тэрыторыі насамрэч не хапае аніякіх вашых інстытутаў вашай дзяржавы. Вам пакрыху патрэбна займацца, каб туды перанасіць урад, каб усе інстытуты працавалі і гэтак далей. З-за таго, што вы траціце, на гэта ўходзіць бюракратыя. Я зараз запусціў працэс таго, каб я гэтыя кавалкі зямлі далучыў як бы да свайго кіравання. З мінусаў. Так. Я думаю, мы страчваем даволі шмат, тут шмат радыкалаў на гэтай новай тэрыторыі. Мы паспрабуем нешта паўпраўляць з гэтым. Адна тэрыторыя ўжо намі задаволена даволі. Тут ужо насельніцтва шчаслівае. Тут жа не тое, каб так добра. Што бы я мог? Насельніцтва. Я ўжо не памятаю, дзе гэта паглядзець. Так, яны даволі бедныя. Радыкалаў сярод іх. А дзе радыкалы былі? Я памятаю, што было... Вось, я не туды гляджу. Радыкалаў, насамрэч, больш за ўсё сярод вяскоўцаў. Якраз такі тых, хто знаходзіцца пад землеўладальнікамі. Зараз у нас ёсць уздым групоўкі аграрнай партыі. У гэтым электаральным цыкле яны будуць удзельнічаць. Яны набяруць не толькі каб шмат галасоў, але прадстаўніцтва ў іх ва ўрадзе можа з'явіцца, нягледзячы на тое, што групоўка маленькая. Паглядзім, як атрымаецца. На жаль, яны абралі сабе асабістую партыю, калі б яны далучыліся да якой-небудзь існуючай, было бы прасцей. Эбрахім Давалу, лідар інтэлігенцыі, абвінавачваў кансерватараў, карацей, у модерейт, гэта патопаў незбалансаванай, карацей, умерана сацыялістычную партыю, гэта кансерватары, у неправільным кіраванні, з-за чаго з-за гэтага у нас нізкія стандарты жыцця ў краіне. Ён патрабуе... Ён кажа, што ліберальная партыя полка прагрэсу, кааліцыя прагрэсу, сацайці гэта суполка. Сапалка прагрэсу хапае моцы, каб выправіць гэтыя рэчы. Так. Можна падтрымаць. Можна, ёсць варыянт. Такі варыянт за таго, што гэта і ёсць урад, а мы як бы заўсёды прадстаўляем бягучы ўрад часткова і такі па тыпу шэры кардыналу ў ім, то вось такі адказ. А чаму у гэтым абвінавачваць нас? А яны спрабавалі быць менш беднымі? Вось такі адказ ёсць, і гэта знізіць папулярнасць, колькасць галасоў, якая набярэ якраз такі вось гэта кансерватыўная партыя, і дадасць больш галасоў у бок ліберальнай партыі. Ібрахім Давалу атрымае больш папулярнасць. Якая ў яго папулярнасць? Нізкая, вельмі нізкая, мінус 50. Давайте яму дапаможам трошкі з яго папулярнасцю. Зрабілі непапулярную заяву. Такім чынам інтэлігенцыя атрымала сабе больш прывабнасці. Эзмаіл Айрым, гэта вось... гэта лідар... Чакайце-ка, я думаў, што лідар інтэлігенцыі непапулярны капздец. Эзмаіл Айрым... гэта агітатар. Зразумеў, у нас ёсць папулярны агітатар і непапулярны лідар самой фракцыі. Я не туды глядзеў. Эзмаіл Айрым зрабіў здзелку нейкую, заключыў, і распаўсюдзіў памфлеты ў падтрымку гэтай партыі, ліберальнай партыі інтэлігенцыя. Добра, няхай. Мы там не вельмі можам паўплываць.
зараз под нашим контролем. У чым плюс, калі рынок кіруецца прыватным сектарам? Для таго, каб прыняць рашэнне, што пабудаваць увогуле ў любы пэўны момант, трэба глядзець. Зараз я прыклад правяду. Я бяру акадэмію мастацтваў. Яна прынясе мне вось тут у верхнім радку. Прынясе мне прыкладна 0,26 тысячы кожны тыдзень. Прыкладна. Гэта можа быць памылкова, і оно недакладнае. Плюс яшчэ прыйдзецца патраціць грошы на тое, каб я пабудаваць. Каб абраць, што мне патрэбна, вось тут, напрыклад, фабрыка з выбухоўкай, яна мінус 2,80 будзе прынасіць, то бок я прайду ў мінус ёй. У прынцыпе, калі паглядзець, то большасць будынкаў будзе ў мінус. То бок, каб мне прыняць рашэнне як чалавеку, мне трэба пайсці ў спіс будынкаў увогуле ўсіх, якія толькі магчыма, паглядзець, што ў нас увогуле будзе, калі мы будзем пашыраць іх, і дзе іх пашыраць, дзе больш выгадна яго пашырыць. Я магу прыняць рашэнне як пачынаючы з рэгіёну, так і пачынаючы ўвогуле з рэсурса. Напрыклад, у нас ёсць зерне, якога у нас не хапае. Так, зараз падзея. Ібрахім Давалу, лідар інтэлігенцыі, абвінавачваў, так, тое ж самае, нізкія стандарты жыцця. Яны што, не могуць быць менш беднымі? Вы там гэта, пірожнае ядзіце. Калі ласка. Так. Вяртаючыся да нашага пытання, у мяне вельмі высокі кошт зерня. А давайте паспрабуем гэта выправіць тым, што мы будзем проста рабіць яго больш. У нас ёсць будынкі фермы, якія дазволяць нам гэта трошкі выправіць. Рысавыя плантацыі альбо фермы від. Я не памятаю, што гэта такое. Момант. Оу, я сёння пост у Тьютар не адправіў. Упс. Здараецца. Я не аб'явіў, якая у нас сёння гульня ў Тьютары. Упершыню за паўгады я гэта зрабіў. Так адбылося. Так, від. І што ў нас? Пшаніца. Добра. Глядзім пшаніцу. Ідзе яе выгадней за ўсё пабудаваць. Ёсць. Заробім мы больш за ўсё ў Табрызе. Дзе гэта? Неважна, дзе я ўжо націсну пабудаваць. Я спадзяюся, гэта карысна. Ну вось гэтая тэрыторыя. Яна ўсё яшчэ будзе самым карысным месцам, і у нас увогуле так-то, даволі дрэнна. Пшаніца каштуе да халеры. Мы можам сабе праставіць гэта ў прыярытэт і пакуль займацца гэтым. Нягледзячы на тое, што мы пойдзем у мінус, усе выйграюць з гэтага, бо гэта самы дарагі тавар. На 16%. Гэта сам такі базава запыт на яго вельмі вялікі. Продажы усяго тут ёсць баланс яшчэ рынка. Напрыклад, колькасць запытаў, колькі жадаюць набыць і колькі жадаюць прадаць. Жадаюць прадаць 2600. Жадаюць набыць 3200. То бок у 1,5 разы больш запыт, чым мы рэальна можам прадставіць гэтай пшаніцы. Добра, што яна каштуе, будынкі гэтыя не патрабуюць амаль нічога, яна хуценька там будуецца. Вось гэтыя усе 7 будынкаў, яны прыйдуць літаральна праз пару месяцаў. Партыя набрала больш, вольная партыя індустрыялістаў набрала больш за ўсё галасоў, і гэта падняла яе папулярнасць. Такім чынам мы можам рэфармаваць зараз наш урад. Дзе ён там? Рэфармуем наш урад і запіхнем у гэты ўрад у асноўным індустрыялістаў і інтэлігенцыю. У нас ёсць такі варыянт урада, у якім плюс-мінус задаволены будуць. Я змагу праз інтэлігенцыю прасоўваць новыя рэформы, а індустрыялісты працягваюць сабе свае рэформы. Мне адкрываюцца новыя варыянты. Парламенцкая рэспубліка ўсё яшчэ даволі нізкая верагоднасць, што я прасуну, але прэзідэнцкая рэспубліка, так верагоднасці ўпалі. Я магу нешта з гэтым зрабіць? 7%. Не, шансаў, што я гэта прасуну, такое сабе. Поўнае падзяленне мы ўжо і так маем. Расавая сегрэгацыя, неблага было бы мець, насамрэч. Лепей, чым наша бегучая. Менш аўтарытэта, але галоўнае, што у нас будзе менш радыкалаў. Так. Прынятых культур. Глядзіце, якая штука. Тут, калі паглядзець на гэтым прыняццем новым рашэння, то выглядае па лічбачкам наадварот горш. Тут напісана мінус 15% радыкалаў за стандарты жыцця. Калі яны зніжаюцца. То бок мы атрымліваем менш радыкалаў, калі становіцца сітуацыя горш. І больш лаялістаў, калі сітуацыя падвышаецца, то бок становіцца жыццё лепей. Але тут ёсць маленькі момант у прынятых культурах.
прынятай культурай зараз лічыцца толькі персы і толькі спецыфічнай рэлігіі. Ну зараз ужо не спецыфічнай рэлігіі, зараз ужо любой. Расавая сегрэгацыя гэта вось гэтае ж зніжэнне, якое глобальна так-то не лепей. Але ў нас не будзе менш людзей, якія будуць лічыцца па-за межамі вось гэтых прынятых культур. То бок і дыскрымінацыі будзе менш, і агулам будзе больш задаволеных людзей. Давайте паспрабуем яго прасунуць. Альбо не паспрабуем. Не, вы ведаеце, што мне падаецца нармальна у нас атрымаецца. Можа яшчэ нейкія іншыя. Паліцыя. Паліцыя важней зараз. На жаль, паліцыю трэба зараз рабіць ужо. Толькі землеўладальнікі не будуць шчаслівы ад гэтага, а астатнія будуць шчаслівы. Разбярэмся з паліцыяй і можам павышаць свой інстытут паліцыі. Потым ужо будзем пераключацца далей. Так. Фермы у нас будуюцца. Можа атрымаецца знізіць запыт. 2,96 ужо, 2,97. Змяняецца 2,98. Так. Запыт, колькі жадаюць набыць, не змяняецца ніяк, але колькасць таго, колькі прадаецца, падвышаецца. Павінна хутка знізіцца ўвогуле кошт. Адразу, з самага пачатку, калі я паспрабаваў увесці гэтую асабістую, урадавую паліцыю, яна, на жаль, адразу же пайшла не туды. Верагодна, што яе прымуць зніжаецца на 10. Мне падаецца, правал будзе, карацей, з ёй, ні халеры мы яе не прасунем. Так, верагодна, зараз вельмі нізкая. Паглядзім, куды гэта зайдзе. Артыкль быў напісаны. Табріз Інформер. Выпусцілі артыкль пра Лунда. Гэта тып, людзі, карацей, насельніцтва. У нас ёсць іх насельніцтва 100 000 чалавек. І яна далёка не галоўная культура тут у нас. Меншасць, карацей. Але яны і так уже незадаволеныя. Гэта тыя, каго мы прыядналі. Давайте прыдушым гэты артыкль. Мы не жадаем, каб яны яшчэ больш незадаволенымі станавіліся. Нам увогуле з насельніцтвам гэтых рэгіёнаў трэба нешта зрабіць. Нейкая карупцыя была знайдзена. Члены мелкай буржуазіі. Але гэта тыя людзі, якія падтрымліваюць новы законапраект. Мы, калі да іх прыйдзем, то у нас дакладна праваліцца халера. І лідар у іх плюс-мінус пазітывіст, які нам патрэбны. А гэта можна праблемы на іх групоўку ў выніку выліць. Давайте, хутчэй за ўсё, правалім наш... Узначалім карупцыю. Гэта насамрэч найлепшы варыянт. Шкада, але гэта быў найлепшы варыянт. Кошт зерня, запыт на зерне зараз зніжаецца амаль у 0 выйдзе, то бок у нас будзе яго дастаткова. Што значыць, што для насельніцтва, самы дарагі тавар, на які трацяць самы нізкі слой насельніцтва траціць большасць свайго заробку якраз такі на зерне. Любы адсотак, які знізіць яго кошт, нават невялічкі, ён вельмі знізіць то, як яны будуць жыць. Таму што прыбытак у іх зараз 4, па тыпу 4 грошыка ў тыдзень у сярэднім. І любыя нават, калі кошты гэтага зерня агульна упадзе там у сярэднім на 0,5, гэта даволі вялікая колькасць для іх будзе. Вось, а гэта значыць, што яны стануць багацей, стануць больш задаволенымі, і мы атрымліваем менш радыкалаў. Калі па нас пасачыць, то у нас увогуле сітуацыя па радыкалам пакрыху выпраўляецца, колькасць лаялістаў расце. Дэбаты. Праваліўся у нас законапраект, не прайшоў. Увогуле проста захрас у сваёй палітыцы. Што мы можам яшчэ прасунуць?
публічныя школы альбо прыватная школа. Публічныя школы не вельмі папулярная ідэя, і клерыкам яна таксама не спадабаецца, але я змагу тады падвышаць узровень адукаванасці свайго насельніцтва. Просто непамерна. Я ў гэта паспрабуем яго прасунуць. Зараз спрабуем прасоўваць усё, што не прасунута. Што у нас па зерню? Я думаю, што мы можам пабудаваць яшчэ некалькі ферм. Калі шчыра так-то. Бярем. І можам, давайте дазволім іх прыватызіраваць. Няхай. Вось так. Чаму не пераключаюцца ў іншы рэжым? Я нешта не разумею. Вось, нарэшце. Заробак. Зноў жа, Керман самая... вось гэтая тэрыторыя зараз ужо самая найлепшая для будаўніцтва. Яшчэ 5 будынкаў такіх будзе. У выніку цана павінна стаць ніжэй за рынкавую увогуле сярод мясцовых. Насамрэч можна, мне падаецца, нават паглядзець. Вось кошты. У розных рэгіёнах ёсць свой кошт на розныя тавары. То бок, чым бліжэй вы знаходзіце да месца, дзе яго прадукуюць, тым танней вам яго набыць. Зараз у нас самыя дарагія рэгіёны гэта вось цэнтральныя рэгіёны. Пры гэтым мы не так даўно пачалі будаваць вось у Табрызе і у Мазандаране. Мензаберанзане, карацей, мне прасцей гэта выгаварыць. Вось. Мы зараз набудуем тут яшчэ ў гэтай частцы, а калі агульна паглядзець, то ў нашых суседзяў у Атаманскай імперыі, напрыклад, у некаторых рэгіёнах яна каштуе значна больш. У Егіпце, вы бачыце, у Егіпце ўвогуле 28. А чмурэць. У Аўстрыі таксама даволі дорага. Вы паглядзіце. То бок у нас будзе самы... вось нашыя суседзі таксама маюць вельмі высокі кошт на зерне. Мы ўсё гэта выправім. У нас будзе самае таннае зерне навокал. Усе будуць ехаць да нас, каб паесці. Роля дысцыпліны ў новых публічных школах, тэма ролі дысцыпліны была ў новых публічных школах была паднята ўзброенымі сіламі. І яны бы жадалі дадаць свае планы на новую адукацыйную сістэму. Я скажу, слухайце, мы просто сканцэнтруемся на том, каб зрабіць яе, так? Давайте вы гэта не кранайце яе. Гэта паскорыць прыняцце, але трошкі нездаволенасці ад нашых армейцаў будзе. Як там наш мінулы пясочак? Мінулы пясочак. Тут увогуле брытанская іст-індійская кампанія захапіла гэтую тэрыторыю цалкам. Усё. Яна зараз... не, пачакайце, не туды гляджу. Не. Глядзім. У іх зараз прайшло 50 год. У гэты момант у нас ужо было, у нашага Варшангалі, у гэты момант былі ўжо, наколькі памятаю, цягнікі. Вось. Варшангалі зараз, у бягучы момант, з'яўляецца... Яны нават не могуць падняць производства выраб проста інструментаў. Я думаю, яны ўшлі ў гэта самае, у банкротства некалькі разоў, і у іх праблемы жыцця ўвогуле. Я так разумею, палітычна у іх таксама не ўсё вельмі добра. Рэформы нейкія, можа? Рэформаў я не бачу увогуле. Так, калі паглядзець, хутчэй за ўсё нічога не змянілася. Ну так, яны проста засталіся як ёсць. Так, я скажу, пад маім кіраўніцтвам яна прасунулася значна далей в Варшангале. Зерня падае ў цане. Амаль выправіліся па колькасці запыту ўвогуле на ежу. І адчынілі яшчэ цэнтральныя архівы. Гэта цудоўна, таму што зараз мы атрымаем вялікі буст да наступная вось гэта. Няхай тэхналогія будзе. Зараз у нас будзе вялікі буст па колькасці бюракратыі. І нам спатрэбіцца значна больш паперы, але гэта ўжо дадатковая праблема. Дзе наше развіццё? Каліланская стандартызацыя, стандартовая файловая сістэма. Вось, цудоўна. Паперы, хутчэй за ўсё, на рынку будзе дэфіцыт, яе спатрэбіцца шмат. Але нам усё роўна яна патрэбна, што б мы не рабілі. Цэнтральныя архівы скончаныя. Так. З-за таго, што мы падвысілі зараз узровень тэхналогіі, у нас даволі шмат адміністратыўных будынкаў, то мы можам атрымаць, мы зрабілі квест. Гэта
вось гэтыя звязаны з гэтымі кабінетамі. Два варыянты. Мне падабаецца бюракраты, павялічаная эфектыўнасць бюракраты на 5 гадоў, на 5%. Альбо трымаць інфармацыю наконт нашых жыхароў, нашых грамадзян. Гэта падвысіць наступныя пункты, дасць у тэхналогію, наступную тэхналогію пашпарта. Я абяру яе, таму што ўсё роўна мы ў гэтай пашпарта прыйдзем раней ці пазней, правильно? Так, Ібрагім Давалу, лідар інтэлігенцыі, прыйшоў да нас з прапановай пашырыць публічныя школы, развіццё публічных школ, таму што ў яе ёсць свае сувязі. Гэта не спадабаецца нашым клерыкам, і лепей скарыстацца, таму што клерыкаў мы перажывем яшчэ, іх незадаволенасць. Нешта я вельмі хутка лечу па грошам уніз. Давайте спынем нашу чаргу. Чаму мінус 7000? Адкуль яна ўзялася? Што я зрабіў не так? Я ж нічога не дадалося, нічога не змянілася. У чым праблема? Дзіўна. У нас рэзка з'явілася мінус 7000 па заробкам. Мы там можам падвысіць. Зараз у нас ёсць куды падвышаць. Мы зараз падвысім падаткі. Да нармальных. У нас былі паніжаныя падаткі. Добра. Цікава, што стала прычынай гэтага. Хутчэй за ўсё, закупы паперы. Я думаю, гэта адзіная прычына, якая можа быць увогуле. Так, калі мы дадалі гэтыя дакументы, папера на рынку рэзка вырасла. 20 000 мы зараз трацім на колькасць усёй паперы. Яе колькасць, я так разумею, зараз выправіцца, то бок яно часовае, таму што фабрыкі зараз не былі падрыхтаваныя да таго на вялікі запад гэтай паперы. Таму яны зараз папаўняюцца новымі працаўнікамі, якія жадалі бы выправіць гэта. Давайте паглядзім увогуле, што адбываецца з нашымі фабрыкамі паперы. Магу я ім падвысіць тэхналогію? Не магу. Ну і добра. Хутенька, я думаю, прыватны сектар знойдзе, што на паперу спрос вялікі. Давайте-ка, запад у нас вялікі. Давайте-ка мы зробім больш паперы на гэтым рынку. Наше віно на нашым рынку вельмі папулярнае. Гэта можна эксклюзіўны наш прадукт будзе, няхай. Арганізацыя школ. Клерыкі раней традыцыйна займаліся адукацыяй у Персіі. І новая сістэма публічных школ, якая будуецца, задае пытанне, якая будзе іх роля ў арганізацыі гэтых школ, і гэта становіцца невялічкай праблемай. Так. Калі мы скажам, што яны павінны гэтым займацца, то верагоднасць таго, што гэта прымуць, знізіцца, і палітычны ўплыў гэтай групоўкі падвысіцца. Чаго мы не жадаем? Мы жадаем адваротнага. Нам патрэбна пабудаваць сваю сістэму самастойна, але гэта запаволіць сам працэс. Я згодны на запавольванне працэсу. Прыватны сектар зараз. Трошкі павольненька, слухайце, прыватны сектар пачынае зарабіў ужо 2 мільёна. У іх ёсць 2 мільёна, якія яны не трацяць. Магчыма, мне варта падвысіць, павялічыць свае канструктарскія сектара, будаўнічыя сектары, каб прыватны сектар хутчэй скарыстаў свае грошы. Так. Узніклі пратэсты публічныя чамусьці, я не ведаю чаму. Публічныя школы сталі праблемай, таму што для людзей, каб пачаць адукацыю ў публічных школах, гэта мае на ўвазе грошы, якія, яшчэ траціць грошы на школу, на якіх у іх няма, па тыпу, каб падрыхтавацца да школы. Яны жадаюць, але не могуць. Вось, і ў шмат якіх сем'ях такая праблема. І такім чынам іх дзеці не могуць пайсці ў іх. Давайте мы бюракраты закроем гэтую праблему, страцім вялікую колькасць бюракратыі і праблему гэтую вырашым. Каб не было прычын, праблем, праз якую людзі не могуць пачаць адукацыю. Гэта вельмі важна для нас. Я думаю, так, давайте будуем сектар, пашыраем наш. Дзе на яго менш за ўсё грошай мы патрацім? Вось. Падтрымка ўжо ў вядомым сектары у нас вось тут.
Я на 3 яго падвышу і здыму паўзу з нашых будаўніцтва нашага дзяржаўнага. Няхай пойдзе хутчэй. Будаўнічыя сектара робяцца. Праблема нечакана стала тое, што прыватны сектар зарабляе значна больш, чым ён можа патраціць, таму што яму няма куды траціць, ён не можа пашыраць сябе. За гэтым я сачу. Я жадаю, каб яны трошкі ішлі ў мінус. Трошкі, не вельмі значна. Вось, таму што калі я занадта хутка гэта все буду пашыраць, то яны хуценька самі сабе і задушаць. І яшчэ адкульсьці, калі велізарны будаўнічы сектар, невядома адкуль браць усе будаўнічыя матэрыялы, якія пайдуць. Так. Унутры нашага урада ёсць непагаджэнні наконт новых публічных школ. Нам трэба абраць нейкі варыянт, які... Ну, давайте вось гэта, які запаволіць яго. Нам трэба, каб яго прынялі, а не тое, каб яго не прынялі. Верагоднасць усё яшчэ нізкая, я не ведаю, як яе выцягнуць наверх. Так. Фермы таксама пабудуюцца. А дзе па Амане ў нас? Аман. А дзе Аман увогуле? Дзе гэты бок? А, вось гэта і ёсць Аман? Добра. Не вельмі зацікаўлены іх праблема. Хлопчыкі, дзяўчынкі. Дэбаты пра публічныя школы наконт таго, ці павінны яны мець падзеленыя класы для хлопчыкаў і дзяўчынак, ну, жаночых і мужчынскіх студняў, студэнтаў, студзень. І, магчыма, яшчэ і розныя тэмы, якія будуць у іх разглядацца, вызываюць непагадзенне ў тым, як увясці гэту новую адукацыйную сістэму. Гэтыя ідэі, гэта ўжо карацей, вы дыназаўры, давайте прасоўваць агульныя класы. Такі варыянт я абраў, гэта незадаволенасць трошкі груповак прынясе, але ж ёсць плюс. Хутчэй будзе прымацца гэты закон. Ну як прымацца? Можа не прымацца, хутчэй будуць падзеі ісці ў яго. Што ў нас у прыватнага сектара? Вось, прыватны сектар пачаў страчваць пакрыху свае грошы. Кантралявана пакуль. Нічога звыш. Проста мінус 5000, пакуль яны будуць 3 будынкі адразу. І гэта неблагія рэзультаты, я лічу. Яны працягнуць сябе пашыраць. Узнімаючыся праблемы. Вяскоўцы вызначылі нават увогуле. Жыхары, як это? Рурал увогуле. І можа мне трэба было проста паглядзець, як перакладаецца. Сельскі. Ага. Сельскія жыхары? Сяляне. Рурал полк. Сельскі народ. Угу. Вясковыя людзі. Ну, такое сабе. Сяляне выказалі свае завантажанасць таго, што апошнія рашэнні прымаюць больш бакі індустрыялістаў. Давайте падтрымаем іх. Слухайце, хлопцы, і гэта не спецыяльна атрымліваецца. Яны насамрэч проста маюць найбольшы ўплыў зараз на нашу краіну. Індустрыя расце проста бясконца, хуценька. Складана нам прыняць гэтыя школы. Больш прагматычна настроеныя частка клерыкаў, якія раней былі супраць публічных школ, прапанавалі свае. Давайте так, гэта інтэлігенцыя не спадабаецца, але ж нам патрэбна дапамога ў прыняцці гэтага закона. О, вы глядзіце, на 15% падвысілася, цалкам ужо 24% на прыняцце. Гэта ўжо значна больш, чым было. Ведае.
Карім Аламір, індустрыяліст, прапануе выкарыстаць свае веды, каб пабудаваць універсітэт у Кермане. Цудоўная ідэя, калі ласка, пабудуй яго. Універсітэтаў нам насамрэч не хапае, і грошаў на іх пакуль няма. Мы, калі што, ўсё яшчэ не выплацілі наш крэдыт. Так-то. Ён усё яшчэ на месцы. Але пакрыху мы да гэтага дойдзем. Бо я зараз яшчэ карыстаюся з-за таго, што ён знізіўся вельмі моцна, я карыстаюся гэтымі грошамі, каб будаваць далей. Поспех у дэбатах. Падвысілася верагоднасць таго, што публічныя школы прымуць. Ці магу я неяк паддушыць падтрымку вось гэтых рэлігійных... Гэта з-за таго, што высокая... Даволі высокая колькасць насельніцтва падтрымлівае тое, каб насельніцтва канкрэтна. Гэта у нас 5 мільёнаў насельніцтва ўвогуле падтрымлівае тое, каб не прынялі гэты закон. Непрыемна. Гэта нават не частка клерыкаў. Клерыкі так-то маюць уплыў, але не такі здаравенны. Так, а ці ёсць у мяне ўвогуле фабрыкі па ежы? Так, я магу нават скарыстацца гэтай новай тэхналогіяй. Спадзяюся, у мяне за гэтага цукар не скончыцца на рынку. Пайшло ўверх. Добра. Увогуле, што па тэхналогіях? Можна зрабіць... Давайте рабіць... Ага. А у нас ёсць увогуле... Як ён? Сілк. Сілк. Шоўк. Ёсць у нас. Мы яго не можам здабываць, мы яго можам толькі прывозіць. Давайте яго закупаць. Бо дарагое адзенне я жадаю рабіць на сваёй тэрыторыі. Усё яшчэ недахоп яго вялікі. Паглядзім, куды гэта пойдзе, можа мы зменім стратэгію. Ібрагім Давалу, лідар інтэлігенцыі, планаваў звычайную прамову, але яна хутка пераўтварылася ў катастрофу. Так, хто ў гэтым павінны? Верагоднасць мы не можам сабе дазволіць зніжаць. Мы можам... Так, вось гэта мне падабаецца. Мы перарабляем зараз падрыхтовачны матэрыял гэтага законапраекта і пераробім на новы. Папулярнасць нашай інтэлігенцыі страціць, але ж верагоднасць прыняцця гэтых школ падвысіцца. Так, мы вырашылі праблему з шоўкам. Зараз пагляджу, можа нешта... Цукар нам не патрэбны. Экспорт цукру у нас ідзе. Ён ужо сыходзіць на нет. Увогуле можна перарабіць тое, як у нас усё працуе. Так, шоўк гэты зноў. Яго занадта шмат. Давайте пазбавімся ад гэтых. Во, і дарагое адзенне мы можам зараз прадаваць на вонкавы рынок. Заробім на гэтым усім. Я пагляджу яшчэ, што можна прадаць. Фарбы не вельмі пайдуць. Гэта нам самім спатрэбіцца, калі будзе крызіс. Так, віно. Ну, не тое, каб шмат мы заробім на гэтым, але ўсё ж такі. На нашым рынку зараз даволі высокі кошт адзення, недахоп. Гэта з-за таго, што я зараз перарабіў свае фабрыкі, каб яны працавалі, выкарыстоўваючы дзена. Часткова у нас робіцца ўжо не проста адзенне, а дарагое адзенне. 50 на 50 у нас і таго, і другого. Мы так-то будзем зарабляць значна больш, калі будзем рабіць толькі таннае адзенне. Але дарагое адзенне таксама ж патрэбна нашым рынку. Таму мне падаецца, ідэальны варыянт гэта даць ім проста працаваць як ёсць. Тым больш, што ёсць адна фабрыка, якая пашыраецца, больш наймаць будуць людзей. І наш прыватны сектар, я думаю, зрэагуе. Зараз прыватны сектар яшчэ рэагуе на наш крызіс па паперы. Дзякуем яму вялікі за гэта. Трошкі з затрымкай, але ўсё ж такі у нас будзе з'яўляцца папяровыя фабрыкі. Мы з гэтага толькі плюс атрымаем. Зараз, нягледзячы на тое, што яны плацяць нам падаткі за тое, каб плаціць паперу, якую прадаюць у асноўным нам.
а не куды-небудзь яшчэ. То бок атрымліваецца такі цыкл, у якім мы самі ствараем запыт і зніжаем кошт на тавар тым, што яны плацяць, яны яшчэ і часткова нам выплачваюць падаткі. То бок косвенна мы атрымліваем у гэтым цыкле заўсёды грошы. Так, у іх застаюцца свае, то бок, ну, гэта ўсё яшчэ праца, якую яны робяць, якую мы плацім, то бок там не ідэальны плюс. Але ж ўсё ж такі цікавая рэч адбываецца. Ну, блин, зноў нейкая праблема ў вас. А можна, калі ласка? Верагодна, што прымуць за законапраект знізілася на 10%. Аллера. Публічная школа, верагоднасць прыняцця 34%. Мы, калі што, не прайшлі нават першы крок гэтага законапраекта. Мы ўсё яшчэ на самом пачатку, ён не рухаецца ніяк. Ён не правальваецца яшчэ, але захраз. Папяровыя фабрыкі гатовыя, ну і мы пачалі зарабляць больш грошай. Так, дэбаты прайшлі паспяхова, гэта цудоўна. А мы зараз амаль праўняемся па верагоднасці прайсці. Маніфест. У падтрымку прэзідэнцкай рэспублікі. Давайте падтрымаем гэты маніфест. Размовы чыталі. Гэта ў нас насельніцтва 147 000 яго. Яно вельмі незадаволенае. Калі ласка, менш радыкалаў... не, нам трэба іх асіміліраваць. Альбо радыкалы. Асіміліруем іх. Лепей, лепей так. Іх колькасць вельмі невялічкая на нашай тэрыторыі, а нам трэба неяк зараз збалансаваць. У нас усё яшчэ няма нават расавай сегрэгацыі. У нас усе, хто не з'яўляюцца нашай нацыяй, з'яўляецца людзьмі, якіх недалюбліваюць. Вось, і нам з гэтым трэба нешта рабіць. Але гэта мы можам найэфектыўней спосаб гэта ўзяць і даць ім магчымасць, па тыпу дазволіць гэтыя культуры уплавіць у нашу краіну, а інакш канфлікт будзе бясконцы. Вось. Пакуль што асіміляцыяй будзем займацца, калі няма выбару. Карым Аламір, метадычны лідар індустрыялістаў, доўга працаваў, каб... Ён рабіў нейкую палітычную кар'еру спецыяльна, каб падтрымаць Персію. Яму можна сказаць, што па тыпу дзякуй вялікі табе, і гэта падвысіць папулярнасць іх партыі. Зараз папулярнасць у іх... Пачакайце, дзе гэта было паглядзець. Папулярнасць партыі... высокая даволі. Можна аддаць і ў яго рукі, гэта яго праца, і ён сам гэтага дабіўся. Альбо гэта атрымаць сабе ў плюс для ўсёй Персіі. Не тое, каб нам зараз канкрэтны момант гэта было патрэбна, таму што гэта можа знізіць кошт крэдыта, які мы самі сабе выплачваем, і падвысіць колькасць грошай, які мы можам трымаць. Ні адна з гэтых праблем зараз не наша, таму давайце няхай папулярнасць індустрыялістаў падвысіцца. Новая тэхналогія, якую бы абраць. Можам, у прынцыпе, сканцэнтравацца на кампаніях, альбо на тым, што мы робім. Давайте, можа, мае сэнс, механічныя майстэрні, вось гэта. Сюды пойдзем. Узнік скандал у ліберальнай партыі з-за невялічкай рэфармісцкай фантастыкі, якая была напісана Ісмаілам Айрымам, калі ён быў малады. Гэта ў нас лідар інтэлігенцыі. Агітатар. І гэта агітатар зараз у нас што падтрымлівае? Прэзідэнцкую рэспубліку, верагоднасць якой, што яна пройдзе, ўсё роўна нізкая. Гэта праблема Ісмаіла Айрыма увогуле. Таму што... не, пачакайце-ка, я сказаў, што не пройдзе. Блін, вы паглядзіце, якая верагоднасць. Ачмурэць, калі такое здарылася. Яна то і высокая, то нізкая. Зараз верагоднасць 61%, што мы прасунем гэтыя прэзідэнцкую рэспубліку.
Вядома, што паўстанне ў нас будзе састаяць з землеўладальнікаў і клерыкаў, гэта не вельмі прыемна, але магчыма. Нізкая арганізацыя ў арміі. Нам патрэбны новы лідар. Няхай ён будзе з мелкай буржуазіі, калі ласка. Я не жадаю даваць яшчэ больш перавагі землеўладальнікам альбо клерыкам. Так, канфлікты ўнутры нашай інтэлігенцыі. Я возьму самы апошні варыянт. Мы тут альбо правалімся цудоўным чынам ужо, альбо пройдзе закон гэты далей. Я нават не магу пераацаніць, наколькі эфектыўна працуе зараз прыватны сектар, бо ён бясконца будуе нас такую колькасць грошай, якая мне ўжо нават і не снілася. Прайшлі выбары, перамагла вольная партыя, індустрыялісты, у асноўным. Зараз паспрабуем перафармаваць урад. Мы можам сфармаваць урад. В прынцыпе, у нас і так даволі ён эфектыўны, таму яго пакінем як ёсць. Альтэрнатывы не вельмі прыемныя. Гэта альбо індустрыялісты плюс армія, альбо інтэлігенцыя, індустрыялісты плюс інтэлігенцыя, альбо толькі індустрыялісты. З толькі аднімі індустрыялістамі я далёка не пралезу, таму пакідаем як ёсць. Перайшоў у наступны крок наш закон. У яго зараз верагоднасць 50/50. Гэта той максімум, які мы маглі зрабіць. Новы прапанова ад Китая на гандаль. Цікава. Пагаджэнне гандлёвае. Давайте, няхай будзе. Падазрона, я згодна. У нас ёсць нават невялічкае сутыкненне з Кітаем, але я так разумею, што каб гандляваць, будзе выкарыстоўвацца наш увогуле марскі шлях. Ён у нас ёсць. У нас, калі што, у нас ёсць свой флот невялічкі. Ну як, не флот, а гандлёвы флот. У нас няма такога вось армейскага флота. Насамрэч, я думаю, варта яшчэ порт адзін пабудаваць. А то у нас, мне падаецца, у нас канвоі гэтыя. У нас канвояў не тое, каб шмат. Наш рынок не зможа падвысіцца, нават калі мы пажадаем. Так, вы, можа, на новыя тэхналогіі можете перайсці? Не можете. Ну і добра. Амуніцыя скончваецца на персідскім рынку. Я спадзяюся, што прыватны сектар гэта падчэпіць і займецца амуніцыяй. І, калі паглядзець, калі займаецца будаўніцтвам невялічкіх будынкаў, то прыватны сектар зноў ідзе ў плюс. Значыць, яны можуць пацягнуць яшчэ трошкі. Давайте ім дададзім яшчэ канструктарскіх бюро, каб паскорыць іх проста да касмічнай хуткасці. Бо чым хутчэй яны будуюць, тым хутчэй яны пачынаюць зарабляць грошы, тым хутчэй яны будуюць яшчэ. Яшчэ на 3. Так. Дзіўная хвароба з'явілася сярод жыхароў той же членаў адной той же сям'і ў Кабулістане. Мясцовыя пачалі зжыгаць цела, каб спыніць так званы праклён. Можна сказаць, што проста вы сабе прыдумалі нешта. Некалькі прафесараў сказалі, заклапоціліся гэтым, і можна іх туды адправіць туды. Альбо можна адправіць клерыкаў, каб яны гэтым заняліся. Давайте прафесароў, калі ласка. Нешта адбываецца. Спадзяюся, гэта не нейкая моцная хвароба. У нас рэзка скончыліся кліперы ўвогуле ва ўсёй краіне. Недахоп. Я пабудаваў адзін порт, і ўсё скончылася рэзка. Што ў нас за аховае здароўе? Усё дрэнна. Не, у нас ёсць гэтыя самыя шпіталі, якія пабудаваны на базе царквы. То бок яны даглядаюць за хворымі, але гэта даглядаюць клерыкі. Гэта ўсё ж такі дапамога не гіганцкая, на жаль. З базавымі рэчамі яны будуць ўсё ж такі за хворымі даглядаць.
Так, наш закон прыпыніўся. Нам не пашанцавала. Это падымае дэбаты яшчэ на эту тэму. Новая партызанская ньюспейпер, боже, газета, основанная членамі руха за тое, каб прыняць прэзідэнцкую рэспубліку ў Тэхране, выпусціла свой першы нумар. Ну, давайте просто закрыем вочы на іх. Гэта падмацніць гэты рух. Мы, на жаль, гэты рух падтрымаць зараз афіцыйна не можам, бо гэта не спадабаецца ні клерыкам, ні землеўладальнікам, якія другое і трэцяе месца зараз займаюць у нас. Вы паглядзіце на хуткасць рэакцыі гэтага прыватнага сектара. Яны ўжо будуюць месца, дзе будуць будаваць, як на шып'ярд, скарацей докі, у якіх будуць будаваць кліперы новыя, якіх мне не хапае зараз у краіне маёй. Яны іх пабудуюць літаральна там за пару тыдняў. Ну, гэтыя хлопцы ўжо настолькі разагналіся, што мне іх не спыніць. Давайте толькі... Адзінае, чым я магу ім дапамагчы, гэта пачаць зніжаць падаткі яшчэ. Я думаю, так і зраблю, бо наш крэдыт ужо выплачаны амаль, засталося 60 тысяч, гэта не сур'ёзна нават. Вы паглядзіце, публічныя школы ёсць. Я думаў, што ён не пройдзе. Я шчыра думаў, што ні халеры ў іх не атрымаецца ўжо. Магу я змяніць Давайте паглядзім увогуле, што ў нас па сітуацыі. Паліцейскіх неблага было бы змяніць. Забараніць гандаль рабамі. Гэта пройдзе праз вялікую радыкалізацыю землеўладальнікаў. І верагоднасць вельмі нізкая. Хутчэй за ўсё не атрымаецца. Парламенцкая рэспубліка мае і тое большую верагоднасці прайсці. Не, прэзідэнцкая рэспубліка, не парламенцкая рэспубліка. Я не ўпэўнены, што ў нас гэта нармальна атрымаецца. Расавая сегрэгацыя таксама невысокая верагоднасць. Галасаванне іншы тып там глыбей без шансаў увогуле. Нацыянальная гвардыя ёсць і так. Мы можам, інстытут нейкі пашырыць. Вось гэта. Нацыянальную гвардыю мы падмацнім. Я не жадаю даваць больш уплыва ў нашых гэтых самых землеўладальнікаў. Але можна доступ да адукацыі падвысіць. Зараз з публічнымі школамі можам далёка зайсці з гэтым. Сацыяльная бяспека. Не спадабаецца землеўладальнікам, якім я жадаю ўсё роўна прапіхнуць тое, што ім і так не спадабаецца. Давайте рызыкнем і паспрабуем прапіхнуць прэзідэнцкую рэспубліку. 37% у падтрымку. Гэта радыкалізуе і клерыкаў, і землеўладальнікаў. У нас ёсць верагоднасць, што будуць паўстанне нашых землеўладальнікаў адразу. Просто крытычнае паўстанне адразу. Адкладзем гэта. Я перадумаў. Трошкі потым. Няхай я падумаю яшчэ. Я паспрабаваў, атрымалася не вельмі. Так, што мы можам? Як бы падрэзаць? Давайте тады паліцыю. Хаця бы паліцыю. Мы пакрыху падрэжам у іх кантроль у землеўладальнікаў. Чаму верагоднасць такая нізкая? Толькі з-за таго, што інтэлігенцыя падтрымлівае, толькі ў гэтым праблема, так? Верагоднасць падтрымліваецца інтэлігенцыяй. Так. Шанс дэбатаў. Гэта чым ніжэй. Ага, добра. Ну, пакуль ніхто не прыяднаўся за то, каб забараніць гэта. Добра. Не, з'явіліся. Вось толькі-толькі. Ну, добра. Частка ўйшла людзей на тое, каб падтрымаць землеўладальнікам, у тым, каб утрымаць шэрыфаў, якія ў нас так ёсць. Карім Аламір прапанаваў скарыстаць трошкі свайго... Я нагадваю, гэты чалавек, індустрыяліст, ужо прапануе другі універсітэт пабудаваць за свае грошы. Я падтрымліваю. Ухваляю. Дэбаты прайшлі паспяхова і падтрымка павысілася. Я бачыў, паліцэйская сіла расце. Нешта змянілася. Няўжо землеўладальнікі? Лідар землеўладальнікаў, аўтарытарыст той яшчэ. Закасцянелы такі. Таму ніякай там халеры па тыпу
мне будзе складана ўсе галасаванні прасунуць альбо парламенцкую рэспубліку. Ну я ў прынцыпе не здзіўлены. Я думаю, я там яшчэ набудаваў, я зрабіў трошкі будынкаў, правильно? Давайте мы адправім іх на прыватызацыю таксама. Няхай яны пераўтворацца ў праблему нашага прыватнага сектара. Так. Добра. Публіке вельмі спадабаўся новы законапраект. Мелкая буржуазія можа атрымаць за гэта папулярнасці. Лідар мелкай буржуазіі зараз рэпубліканец, ён супраць кароны. І мы такі праз яго можам у прынцыпе прасунуць альбо прэзідэнцкую рэспубліку, альбо гэтую самую парламенцкую рэспубліку. Так, гэта значыць, што верагоднасці на ўсё гэта змяніліся. Вы глядзіце, верагоднасць на парламенцкую рэспубліку стала 38, калі была 8. І прэзідэнцкая рэспубліка таксама падскачыла. Цудоўна. На жаль, мы пачакаем за гэтым, пакуль не будзем прасоўваць. Доступ да адукацыі. У нас павінна зараз пачаць расці вельмі хуценькая адукацыя наша па ўсёй краіне. Пакуль яна нізкая, бо у нас клерыкі гэтым займаліся, і я не падвышаў моц гэтага інстытута. Але ж сітуацыя хутка зменіцца. Гэта форма увогуле, гэта экран інстытутаў. Інстытуты могуць быць розныя, яны спачатку даступны, ніякіх недаступна амаль, ну, у залежнасці за краіну, якую вы гуляеце. Але, напрыклад, чым вышэй, акрамя таго, што інстытут існуе, ён можа быць розных варыянтаў, то бок залежыць ад таго, якія школы ў вас, каму яны належаць. Яны будуць даваць розныя бонусы. І вы можете яшчэ за розных тэхналогій іх павялічваць, альбо ў залежнасці ад таго, якая форма прынята. Публічныя школы даюць магчымасць пашыраць гэтыя школы, ну, на вялікую тэрыторыю. І можна падняць гэты інстытут да 3-го ўзроўня, пакуль з 5, усяго максимум 5 у любым выпадку. Я зараз накіроўваюся канкрэтна ў 3-й ўзровень. У мяне з'есца да халеры маей бюракратыі, але мне не шкада. Так. У нас ужо прынята, амаль прынята ўнутр гэтая частка, ну, гэтая тэрыторыя, яна амаль у нас прынята поўнасцю. На жаль, там усё яшчэ шмат незадаволеных людзей. Мы зараз выпраўляем сітуацыю тым, што зрабілі значна больш моцны інстытут паліцыі. Ён нас, ну, зробім. Вось, які мы таксама зможам падвысіць. І ён не будзе залежаць ад землеўладальнікаў. Я паспрабую праз гэта пралезці. Самае складанае, я скажу, першыя 30-40 гадоў было ў Персіі, бо у нас не было аніякай індустрыі, у нас было нічога. У нас нічога не здабывалася, у нас былі грошы. Гэта было значна прасцей, чым пачатак за наш пясочак за Самалі. Але ўсё ж такі ёсць свае абмежаванні. Плюс я ўлазіў у войны, якія мне насамрэч не вельмі патрэбныя так-то. Таму што на нашай тэрыторыі ёсць усё для нармальнай такой моцнай эканомікі. У прынцыпе, мы зараз ідзем плюс па грошах так, самастойна, што можам і самі пачаць нешта рабіць. Давайте вызначым, што можна пачаць, які ланцужок мы можам запусціць. Я магу даць грошай на ўсе гэтае самае, на ўсе чыгункі. Чыгункі спатрэбяцца, яны карысныя будуць. Вось тут яна будзе карысная. Вось тут яна будзе карысная, у Кабулістане таксама. Тут я нічога з гэтымі рабіць не буду, я буду будаваць толькі там, дзе яе няма. То бок я сканцэнтруюся проста на будаўніцтве чыгунак. Чыгункі, на жаль, прыносяць не той, каб шмат грошай. Так, індустрыялісты прапануюць зняць абмежаванні па міграцыі. То не вельмі ідэальна. Таму што гэта, ну, па тыпу, ты дазваляеш усім прыязджаць у сваю краіну без ніякіх абмежаванняў. Гэта такое сабе. У гэтага ёсць плюсы, ёсць свае мінусы.
альбо прапанаваць сістэму, іншую сістэму падаткаў. Я прапаную ім як кампраміс іншую сістэму падаткаў. Мне падаецца, у мяне будзе больш шансаў яе прыняць, тым больш што яе падтрымка высачэнная. Так, мне падабаецца. Мы будзем, наш заробак падвысіцца значна вышэй. Будзе цудоўна. Закон паліцыі трошки прасеў у сваім прагрэсе. Але гэта не страшна, справімся. Чыгункі насамрэч такія патрабавальныя, доўга будуюцца і шмат грошай патрабуюць. Мне можа у некалькі заходаў прыйдзецца яе будаваць. Цудоўна. Наступнае. Ага, механізіраваныя майстэрні. Вось гэта мяне цікавіць. У нас павінны былі заявіцца варыянты для некаторых... Увогуле тут з'явіліся. Так, мы прапусцілі. Можна для індустрыі ежы зрабіць кансервная выраб кансерваў. Гэта дазволіць нам больш рабіць іх. Машынкі вось гэтыя. Для нашых швейныя машынкі будуць. Знізіць кошт у выніку адзення ўсяго. Яшчэ аўтаматычныя будуць, патрабуюць больш інструментаў, але ж выраб значна падвышаецца. Яшчэ адна тэхналогія, цудоўна, давайте займемся аднаўленнем нашага ўсяго. Яшчэ майстэрні для мэблі. Паскараецца працэс. Новыя угнаення, новы тып угнаенняў. Цудоўна, іх будзе больш. Палепшаныя караблі, гэта больш кліпераў будуць рабіць, але будуць патрабаваць рухавікі, якіх у нас не тое каб шмат. Давайте, няхай будуць рабіць. У нас зараз будзе недахоп рухавікоў, хутчэй за ўсё, але чаму не? На фермы адправім гэтыя новыя угнаення, якія робяць. Іх будзе зараз вялічэзны недахоп гэтых угнаенняў, але ж ідзем у новую эпоху, правильно? Няхай угнаення будуць у нас прыватны сектар рабіць. Жалеза, новыя тэхналогіі у руднікі няхай адпраўляюцца. Таксама у нас мы ствараем невялічкі крызіс, насамрэч, з маімі дзеяннямі, але гэта невялікая праблема. Гэта крызіс, які вызначае новыя патрабаванні, якія з'яўляюцца. Так, ну больш сервісаў. Ёсць. Новыя рынкі, яшчэ больш сервісаў. Новыя публічныя трамваі, у якіх хутчэй за ўсё транспарты... рухавікі спатрэбяцца ім. Давайте пераключым таксама. Наш невялічкі крызіс і нават пакуль не адлюстроўваецца на нас аніяк, мяне гэта бянтэжыць. Я думаў, што я зараз пабачу развал поўны, але не, усё ў парадку. Дзіўна. Што у нас з галасаваннем? Так, на жаль, яшчэ у нас галасаванне толькі ў чацвер, сёння толькі серада. Я думаў ужо пра галасаванне, пра іншае галасаванне. Я думаў, гульнае галасаванне. Так, эфектыўнасць будаўнічага сектара. Я думаю, гэта варта таго, каб зайсці ў яго. Таму што будаваць хутчэй для нас карысна. Так, ёсць. Ці ёсць у нас не хапае ў Кабулістане? Кабулістан ён дзе? Вось тут. Ці будую я тут зараз чыгунку? Так, я будую. Цудоўна. Бо тут у іх вялікі запад на чыгунку зараз. Я гэта ніяк не выпраўляю. Я думаў, што я не выпраўляю. І зараз яна будзе гатовая. Гаворыць 75 тыдняў, але насамрэч менш. Дзе яно? Вось. Так, у прагрэсе наступным будзе.
Я не магу сабе аб'ясніць гэтага, але чамусьці я хоць і стараюся дадаваць усё больш будаўнічага сектара, але наш прыватны сектар расце з такой хуткасцю, што мне падаецца, яны яшчэ хутчэй, яны ўсё роўна працягваюць зарабляць грошы. Ну, па тыпу, я якраз таки за тое, каб я спрабую балансаваць тую хуткасць, з якой яны растуць. У сэнсе таго, я спрабую іх падтрымліваць, не перанапружваючы рынак стройматэрыялаў у краіне. Мне падаецца, яны выйшлі на такі ўзровень, што яны самі сабе могуць дазволіць пабудаваць усе неабходныя фабрыкі для стройматэрыялаў. Мне толькі патрэбна будаваць для іх будаўнічы сектар, дзе яны самі гэтым будуць займацца. Так. Эсмаіл Айрым выпусціў памфлет. Так. У падтрымку прэзідэнцкай рэспублікі. Вельмі крытыкуе бегучы стан нашага ўрада. Давайте падтрымаем яго ў гэтым выказванні гэтых, чаму бы не. Верагоднасць прэзідэнцкай рэспублікі 78%. Так што ёсць верагоднасць, што мы прасунем яе імгненна літаральна. Мы можам проста яе запусціць працэс і яно само сябе зробіць. Так, адзінае, што я заўважыў, у нас не хапае ўжо бюракратыі, і мы пачынаем страчваць трошкі грошы за тое, што мы не можам сабе яе падтрымаць бюракратыю, якая ў нас ёсць зараз. Давайте вось тут пабудуем 2. Будзе наступная пасля чыгункі. Я магу свой загад ужо, у прынцыпе, зняць, але я пакіну пакуль. Клерыкі трошки бянтэжацца, што мы падтрымліваем больш гэта самае індустрыялістаў. О, шкада. Яны будуць трошки незадаволены, але іх уплыў палітычны ўсё падае. Мы гэтым хутка скарыстаемся для таго, каб прасунуць рэпубліку. Мова ў класе. Мы ўсё яшчэ не зрабілі нічога з нашымі культурнымі адносінамі па тыпу ўнутры краіны, як мы адносімся да іншых культур. Хто? Якая групоўка? Армяне. Армянаў нармальная такая колькасць у нас. Давайте дазволім ім размаўляць на сваёй мове. Радыкалаў у нас, з маёй палітыкай колькасць радыкалаў не змяншаецца. У нас даволі шмат іншых культур на нашай краіне. Каб іх не было, то пытання бы культурнага і не стаяла бы. Вось. Радыкалізму было бы менш. Так. Ібрагім клерык. Давайте яго, зноў жа, папулярна зніжаем клерыкаў, як толькі можам. Ёсць. Эсмаіл Айрым, гэта лідар інтэлігенцыі у нас, так? Агітатар. У падтрымку ліберальнай партыі пачынаюцца выбары. Дзякую яму вялікі, ён выпусціў памфлеты. Ёсць у нас паліцэйская сіла. На жаль, у нас няма гэтых самых зараз бюракратыі дастаткова, каб падвысіць яшчэ інстытуты. А нам яны патрэбны. Хацелася б. Інстытут паліцыі бы нам умацаваць. Да 3-го ўзроўня прыкладна. Я думаю, можа нават. Давайте яшчэ больш будынкаў. Так. Адміністрацыі. Вось, 5 будынкаў адміністрацыі яшчэ няхай будуць. У нас іх і так шмат, але будзе яшчэ больш. Нам патрэбна. Запыты ў нашай краіны на адміністрацыю велічэзная. Так, у нас прыняўся новы закон. Можна паспрабаваць прасунуць зараз новы тып падатка, якія жадаюць ад нас індустрыялісты. Верагоднасць прыняць любы іншы ўсё роўна адсутнічае. Так, землеўладальнікі зноў будуць незадаволены, але зараз у нас будуць усе класы плаціць грошы. У нас зараз аплата толькі пазямельная. То бок
асноўную аплату плаціцца людзьмі, ну па тыпу просто тымі, хто працуе на зямлі, а не тым, хто зарабляе на гэтым грошы. То бок, напрыклад, землеўладальнікі ўвогуле не ападаткаваныя у нас застаюцца. Вось. Так, новы ўрад трэба сфармаваць. І гэта пытанне, як яго сфармаваць. Мы ў любым выпадку не дасягнем легітымнасці вышэй за 75, таму можна пакінуць той, які ёсць зараз. Я ўсё яшчэ пакіну інтэлігенцыю індустрыялістаў разам. Паглядзім на прыватны сектар. Прыватны сектар за гэты час зноў набраў сабе 2 мільёны. Вось жа ж багацее. Неэфектыўная агракультура. Індустрыялістам не падабаецца, што людзі не перасяляюцца ў гарады. То я згодны. Філантропія. Высший слой насельніцтва, частка высшего слоя насельніцтва вырашыла даць данаты, як яны, ахвяраваць часткова сваіх грошай, каб падтрымаць бедных. Шмат хто з іх падтрымліваюць новы закон таксацыі, per capita taxation. Гэта падаткі за чалавека. То бок проста ёсць чалавек, і вось ты чалавек, вось кожны чалавек павінен заплаціць столькі-то падаткаў. Чым больш у вас насельніцтва, тым больш у вас падаткаў. Неважна, багаты ты альбо бедны, гэта кожны павінен заплаціць грошай. Роўную колькасць. Так. Яны лічаць, што гэта будзе справядлівы варыянт размеркавання грошай. Калі ласка, мы і так прымем хутчэй за ўсё гэты закон. Падтрымаем іх у гэтым, і гэта дасць грошаў трошкі бедным і падтрымае іх статус. І чаканы увогуле тое, чаго будзе чакаць вышшы слой насельніцтва, іх чаканні знізяцца. А іх чаканні трэба падпрыбіць, таму што калі пачнецца, іх пачнуць ападаткоўваць, яны рэзка перастануць зарабляць бясконцую колькасць грошай. Бо яны зараз існуюць толькі ў сваім мірке спаборніцтва паміж арыстакратамі, па тыпу, у каго больш з іх грошай, а грошы ў іх ёсць, па тыпу, бясконца. Проста ёсць. Філантропія зноў той же самы івент, працягнем тую же самую стратэгію, чаканні будзем падвышаць, чаканні будзем падніжаць, і людзі будуць пакрыху распаўсюджванне грошай у нашай краіне трохі так выраўняецца. Выбух бойлера па Шутістане. Паштуністане, выбачце. Так, працоўных ратуем. Так, дакладна, можна не задумваючыся будаваць яшчэ адзін сектар, яшчэ некалькі сектароў нават будаўнічых. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Няхай так. З запасам адразу. Бо яны накапліваюць грошы вельмі бойка. Яны бясконца будуюць, наш прыватны сектар зараз бясконца будуюць новыя фабрыкі, бясконца займаюцца сваімі справамі, і зараз гэта ўжо спыніць складана. Яна, падаецца, увогуле праблему нават не создаю гэтым. Тому што я 10 будынкаў зараз на будаўніцтва зараблю. Хутчэй праблема будзе ў мяне, бо любы будынак, які паспрабую пабудаваць, будзе патрабаваць усе мае грошы і з запасам яшчэ. Але ж усё ж такі лепей прыватны сектар, ён бясконцы, ён бяздонны. Я не магу столькі кантраляваць, як яны могуць. У нас зноў Ісус ёсць, які нарадзіўся ў нулявым годзе. Цудоўна. У мяне гэтыя два бага, і яны абодва толькі на страмах і былі. Вось, для тых, хто не бачыў. У мяне толькі што з'явіўся Орел, так, ён. Для тых, хто не бачыў. Там з'яўляецца персонаж, я так разумею, што гэта персонаж, які памёр, альбо нешта такое, але ён удзельнічае ў эвенце.
Яму паказвае ніякай групоўкі, да якой ён адносіцца, не яго імя, нічога мы не ведаем пра яго, акрамя таго, што ён нарадзіўся літаральна роўна столькі гадоў, які зараз год. То бок, напрыклад, зараз 1894, ён нарадзіўся 1894 гады таму. То бок у нулявым годзе. І пражыў увесь гэты час і неяк уплывае там у падзеях. То бок, ну, Ісус. Альбо імператор, ну, одно з двух. Слава Ісусу імператору. Галасаванне перайшло, прасоўваецца далей гэты закон. Ён вельмі худзенька пралез у нас. Трэба будзе прыпыніць. О, так, мне трэба падняць падаткі, бо я амаль страчваю свае... Так. Трэба прыпыніцца трошкі са сваімі гэтым самым будаўніцтвамі. Тут два варыянты. Альбо прыпыняць будаўніцтва, альбо прыпыняць, падвышаць падаткі. Будаўніцтва я прыпыняць не збіраюся, просто падвысіў падаткі. Будзем пакрыху. Мы зноў набралі 3... Я не заўважыў, але я набраў 3 мільёна крэдыта. Да ё-маё. Зараз новымі падаткамі мы, у прынцыпе, зараз і ў плюс так пойдзем, не? Так, мы ў плюс пайшлі. Можна падаткі зніжаць. Увогуле, вось, нармальна так. Мы яшчэ і петыцыю для індустрыялістаў зрабілі, што зрабіла іх вельмі шчаслівымі. Новыя будаўнічыя сектары на падыходзе. Яны зараз робяцца. Робяцца яны вельмі хуценька, таму што яны амаль нічога не патрабуюць. А чым больш мы іх будуем, тым хутчэй яны будуюцца. Такая вось сітуацыя. Ну так, з гэтымі 10 я буду сам сябе забіваць па грошах вельмі хуценька. З гэтымі 10 новымі сектарамі. Але ж гэта таксама значыць, што наш прыватны сектар будуе паралельна зараз 5 будынкаў. 5. Не мае ніякіх праблемаў і амаль у мінус не ідзе. Яны зараз разгоняцца да нейкіх проста касмічных высот. Яны зараз ужо той, што ім не патрэбна, пачнуць будаваць. Вялікая групоўка рабоў паднялася і дабралася да граніц Trucial States. Гэта нешта брытанскай імперыі калонія нейкая. Так, там, дзе рабства нелегальна. Лавіць іх альбо не лавіць? Не будзем лавіць. У землю ўладальнікаў рабы збяжалі, гэта іх праблема. Законы. Мы можам увогуле паспрабаваць прасунуць зараз забарону рабаўладання? Можам. Верагоднасць гэтага аніякая амаль. Мне падаецца, нам прасцей пазбавіцца зараз ад манархіі, чым ад гэтага. Галасаванне варыянт. Ну, не прасунем. Расавая сегрэгацыя. Вось мне падаецца, гэта наш варыянт. Давайте расавую сегрэгацыю прасунем. Будзе менш людзей, якіх у нас не любяць. Ну, то бок мы зможам існаваць ва ўсёй гэтай краіне, не менш канфліктуе. Вы паглядзіце на гэты сектар, які херачыць 5 будынкаў адразу, і літаральна хутка кожныя 5 тыдняў у нас будзе па новаму будынку. Наадварот, паралельна, тут па тыпу наступны будынак праз 3 тыдні, далей яшчэ праз 3, потым яшчэ там праз 7, ну то бок у нас хуткасць гіганцкая проста. Там 2 будынка ў 1 тыдзень будзе. А чмурэць. Яны зараз набудуюцца ва ўсе бакі. Калі глядзець, то будынкі зараз, вось яны адзначаны на мапе, калі аддаліўся, іх лепей бачна. Атрымліваецца, у нас у нашай краіне вось 5 будынкаў паралельна ў розных частках увогуле ідуць, і гэта ўсё прыватны сектар сам херачыць. Я нічога не раблю, яны проста будуць абіраць тое, што ім выгадна зараз у пэўны момант, і тое будуць будаваць. Так, дэбаты прайшлі наконт расавай сегрэгацыі. І...
стала даволі папулярным меркаванне, што яе трэба прыняць. Можна падняць сабе прэстыж за гэта, альбо верагоднасць прыняцця. Верагоднасць прыняцця на мне карысней будзе так-то. Слухайце, калі яны там... не, па грошах яны ідуць у мінус. Ну добра, яны так-то ляцяць па грошах у мінус, калі паглядзець. Але і хуткасць таго, з якой яны расці будуць, будзе неверагоднай. Так, трэба паглядзець нейкую новую тэхналогію. Тэхналогіі. Давайте перайдзем на электрастанцыі, мне падаецца. У нас есть варыянт пайсці ў электрастанцыі альбо ў здабычу нафты. Гэта таксама неблагі варыянт. Але ж нафта ў бліжэйшы момант нікому не спатрэбіцца. У мяне ёсць вялікія сумневы. Ёсць тэхналогія гэтага самага здабычы сталі. Таксама даволі эфектыўная. Вось гэта, хутчэй за ўсё. Ротарны паравы рухавік, які будзе працаваць на фабрыках велізарны. Ён выраб усіх фабрык падвысіць. Злодзеі і хлусы. Рух, які выступае за тое, каб пакінуць вось гэтую нацыянальная супрэмасі, гэта супрэмасі, вяршэнства. Вяршэнства нацыі пачаў кампанію прапаганды, выстаўляючы людзей сефардзіма як крыміналаў, якія пачнуць забіваць людзей, калі з новым законам. Так. Мы павінны абараніць людзей ад гэтай ілжывай хлусні. Пайшлі бараніць. Аўтарытэт мы на гэта на 5 гадоў страцім, але ж верагоднасць таго, што прымуць закон, падвышаецца. Нізкая арганізацыя ў арміі, таму што няма генерала. Вы ж што, самі не ведаеце, усё паказваць трэба. Генерал назначаеш, усё добра становіцца. Так, у Падхуцістане нізкі ўзровень жыцця. Пашхуцістане. Ось. Нізкі ўзровень жыцця, хутчэй за ўсё з-за таго, што там людзі не маюць нармальнай працы. Тыя, хто працуюць за вельмі нізкія грошы. Што тут у вас тут за дзвіж? Бенгальскае паўстанне. Тут, я так разумею, паўстанне ў Індыі, якое увогуле пазбаўляецца ад Брытаніі? Пад уплыву Брытаніі? Я так разумею. Іншага меркавання я неяк зразумець не магу. Я просто не вельмі знаёмы з гэтай гісторыяй. Яна нават можа быць не гістарычная падзея так-то. Тут нічым не дапаможа. Бенгалія. Ну так, Бенгал, і яны, вось тут фронты ёсць з рознымі унутранымі калоніямі нейкімі. Добра. Гэта няхай разбіраюцца. Так, чым у нас прыватны сектар? Прыватны сектар у асноўным будуе тое, што будуць карыстаць не фабрыкі, а людзі ўжо. То бок канечную рэч, якую яны будуць карыстаць. Я так разумею з-за таго, што... яны проста глядзяць на тое, што карысней зараз зрабіць. Увогуле ў насельніцтва. За змены падаткаў запыты змяніліся. У багатых зараз большасць іх грошай сыходзіць на транспарт і на сервісы. Я вось не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Я магу сканцэнтравацца на чыгунке зноў. Я ўжо так рабіў. Але ж яна жрэ грошай. Абзда, пакуль я яе будую. Яна доўга будуецца. Давайте чыгунку ім пабудуем пакуль. Так, чыгунку ўвогуле можна адправіць людзям на... Насамрэч, можна зняць субсідыі з некаторых з іх, я так разумею. Бо заробак у некаторых з іх нармальны. Здымаю субсідыі з гэтых.
Тут таксама заробак ідзе. Здымаем субсидыі. Тут таксама. Тут не зарабляюць яны нівогуле. Субсидыі здымаем. Вам субсидыі ўвогуле не патрэбна, вы спраўляецеся і так нармальна. Так. Здымаю трошкі гэтых субсидый. Я гляджу на тыя чыгункі, якія зарабляюць і так нармальна самі сабе, ідуць у плюс. То бок вось гэта ніжняя зялёная паласа запаўняецца. Гэта запас грошай, які ёсць у гэтай, у гэтага будынка. Ёсць тыя, каму гэта не зусім падыходзіць. То бок, вось, напрыклад, у Туркестане паўднёвым, я не ўпэўнены, дзе ён знаходзіцца, у ім зараз не зарабляе нічога гэтая чыгунка. Але чыгунка там патрэбна. Я не жадаю, каб яна ўстала там. Нягледзячы на тое, што яна нічога не заробіць там. Ось, тут адбылася адток людзей, бо я з таго, што субсідзіраваў, гэтыя людзі маглі бы пайсці папрацаваць у іншае месца. Чыгунка і так заробак будзе атрымліваць. Яно збалансуецца сама па сабе. Вось, кошт транспарту вырасце, але гэта ўжо не мая праблема. Так, што робім? Робім яшчэ чыгункі. У першую чаргу ставім чыгункі там, дзе іх няма. Ставім вось тут, тут і тут. Усё. Такім чынам, чыгунка будзе ва ўсёй краіне, калі дабудуецца гэта. Яны будуць ўжо, сетка чыгункі будзе літаральна паўсюль. Можна заўважыць, як у нас тут цягнічкі бягуць. Оп, што у нас тут? Стварэнне універсітэта цудоўна. Можа, мне варта ўвогуле заняцца яшчэ і універсітэтамі. Гэта таксама можа быць неблагая ідэя. Па грошах мы зараз ляцім у мінус. Я магу зараз нават падвысіць падаткі трошкі. Мы яшчэ і ў плюс так пойдзем, нічога сабе. Давайте прыбярэм. Оу, не халер сабе. Мы 10 тысяч зарабляем толькі на том, што у нас падатак на мэблю усю. Крызіса па мэблі я не бачу, таму няхай падатак застаецца. Альбо варта дадаць. Не, давайте мы нормально так на этом зарабляем. Мне падабаецца. І крызіса няма, усім хапае яе. Так, у нас на рынке нашым дарагія тавары, гэта дрэва і жалеза. Яны дарагія з-за таго, што якраз такі за будаўніцтва. З-за таго, што я падвысіў свае сектары будаўніцтва, кошт на тавары, якія патрэбны для будаўніцтва, яны выраслі. І гэта, на жаль, непазбежна пакуль што. Прыватны сектар гэтым займаецца ўжо. Я бачу, яны будуць рабіць жалезныя руднікі пашыраць. Гэта цудоўна. Вось, яны вельмі актыўна іх будуць пашыраць. Такім чынам знізіцца цана. І мне не патрэбна зноў жа нічога рабіць. Я займаюся толькі інфраструктурай зараз. Наступнае, што можна пабудаваць, гэта універсітэты паўсюль. Вось толькі я сабе гэта дазволіць не ўпэўнена, што магу. А вы паглядзіце, мой заробак пакрыху, мне падаецца, расце. Што ў нас? Цікская імперія прапануе гандлёвы дагавор. Добра. Давайте паглядзім, што ў нас па універсітэтах. Універсітэты. Пашырыць. Дзе мы будзем будаваць іх спецыяльна з мэтай, каб яны дазвалялі людзям падвышаць сваю кваліфікацыю. Па аднаму універсітэту на кожны рэгіён. Гэта не для таго, каб атрымліваць пункты навукі. Яны будуць даваць іх, гэта цудоўна, але асноўная прычына не яна. Галоўная прычына якраз такі для таго, каб мы пачалі, каб людзі ў гэтых рэгіёнах маглі хутчэй атрымліваць новыя кваліфікацыі і змяняць сваю працу, калі яны працуюць, напрыклад, там, дзе заробак невялікі. Так, мы лятаем па грошах, бо будуем гэтыя чыгункі. І я пакінуў гэтае наше улетанне па грошах, няхай застаецца. Расавая сегрэгацыя была прынята. Наш прадвінуты закон, у якім мы хаця бы не будзем ненавідзець людзей, якія выглядаюць, проста не з'яўляюцца нашай нацыяй. Такія вось прадвінутыя ў нас погляды. Што яшчэ мы можам? Ахова здароўя
прыватныя гэтыя шпіталі, што ў прынцыпе неблага. Клерыкі зноў будуць незадаволены, але хто іх будзе слухаць, правильно? Прыватныя шпіталі маюць недахоп у тым, што не ўсё насельніцтва мае да іх доступ. Больш аховы здароўя і ўзровень жыцця будзе расці канкрэтна ў тых людзей, у якіх больш грошай. Ёсць мінусы, ёсць плюсы ў гэтага. Ну, па тыпу, гэта можна вырашаць проста тым, каб падвышаць узровень жыцця ўсёй краіны, і, у прынцыпе, праблема вырашана. Усе маюць доступ да аховы здароўя розных узроўняў. Вось. Але ёсць варыянт па тыпу агульнай аховы здароўя. То бок кожны чалавек мае доступ да яе, што, ў прынцыпе, зараз стандарт паўсюль амаль, ну, у развітых краінах. І, у прынцыпе, зараз у ні ў кого пытання не ўзнікае. Але у той момант гэта было ўвогуле пытанне па тыпу, ну, у цябе грошы ёсць на... Нават проста верагоднасць таго, што табе ёсць пайсці да якога лекара, а не да шамана мясцовага, то гэта само па сабе ўжо было такім моцным крокам. Так. Мы можам зараз падрэзаць трошкі землеўладальнікаў і дапамагчы ім перайсці ў стан індустрыялістаў. Давайте так і зробім. Групоўка землеўладальнікаў незадаволена дзеяннямі сваёй жа групоўкі і жадаюць кудысьці сысці. Можна было бы стравіць клерыкаў землеўладальнікаў. Як бы стравіць клерыкаў землеўладальнікаў? Гэта не вельмі далёкія две групоўкі адна ад адной, таму такое сабе. Іх стравіць складана. Гэта патрэбна, землеўладальнікі павінны пачаць рабіць нешта, што не падабаецца клерыкам. А гэта звычайна тое, што літаральна канфлікты, ну, тыпу, гэта пчолы супраць мёду, ну, там такая сітуацыя. Карым Аламір, лідар індустрыялістаў, працаваў у таямніцы над нейкім праектам, які будзе папулярны. Яго праца была заўважана. Давайте у гэты момант скарыстаемся якраз такі тым, чтобы гэта дадало папулярнасці нашай краіне цалкам. Індустрыялісты і так маюць вялікі ўплыў увогуле паўсюль. Я баюся, каб яны не ператварыліся ў наступных землеўладальнікаў тут. Карупцыя. Я бы хацеў... Няхай вось іх разабраліся, ну, няхай, карацей, публіка разбіраецца гэтымі індустрыялістамі. Страта папулярнасці ў яго можна. Але гэта пашкодзіць вельмі нашаму новаму законапраекту. Давайте менш пашкоджанняў для законапраекту, больш удар па бюракратыі, а індустрыялісты няхай з гэтым самі разбіраюцца зусім за сваёй карупцыяй. Ну, па тыпу паліцыя это разбіраецца, але ў сэнсе, што публіка-то... Ад публікі мы іх ужо абараніць не будзем. Паміж Эсмаіл Айрым і Эсмаіл Табрізі абмяркоўвалі ідэі, і гэта нягледзячы на тое, што большасць чакала паміж імі бойкі. Можна падтрымаць Эсмаіл Айрым, гэта інтэлігенцыя. Honorable, гэта што дае? Папулярнасці яшчэ. Давайте вось гэты варыянт. А наколькі ў яго ўвогуле па папулярнасці? А папулярнасць яму не вельмі дапаможа, правильно? Ён жа агітатар. А агітатар ён за што? За прэзідэнцкую рэспубліку. Не, давайте няхай будзе. Увогуле, што ў нас верагоднасцю прыняцця? Я на так скоча верагоднасць прыняцця гэтай прэзідэнцкай рэспублікі. Верагоднасць то 70 была, то вось зараз 30, напрыклад. Нешта халяра нейкая. Так, узроўні жыцця ў розных мясцовасцях у нас зараз занадта нізкія, то бок людзі... Агітатар нам патрэбны, яго нам надо падтрымліваць. А якая ў нас ёсць праблемка? Зараз мы падвышаем адукацыю ў людзей, але чым вышэй у іх адукацыя, тым больш у них чаканні ад свайго жыцця. Гэта такі мінус адукацыі агульнай. Зараз людзі больш адукаваныя становяцца ў маёй краіне. Гэта не вельмі заўважна так, але розніца ёсць. Зараз, калі глядзець на графік, ну, па тэрыторыі не вельмі бачна, мы адрозніваемся ад шмат суседзяў,
Узбекістан, калі што, адукаванне за мяне. Але ж глобальна наша адукаванасць расце, яна пачала расці яшчэ больш актыўна, калі я палепшыў свае інстытуты адукацыі. Але ж людзі ўжо разумеюць, што жывуць яны недастаткова добра. Таму яны будуць шукаць заўсёды месца, дзе ім будзе прыемней працаваць, то бок там, дзе будзе вышэй заробак. Мы зрабілі моцны прыватны сектар, мы можам за гэтым уже у прынцыпе прынцыпова нам не абавязкова за гэтым сачыць. Прыватны сектар сам можа гэта выправіць. А зараз скорее толькі вось гэтыя універсітэты выправяць сітуацыю канчаткова. Ну як канчаткова? Яны дадуць магчымасць людзям навучыцца таму, чаго яны не ўмелі раней. Навучыцца і пайсці працаваць у тыя месцы, у якія яны не маглі раней пайсці працаваць. Так. Карім Аламір, лідар індустрыялістаў, зрабіў прамову на тэму прыватнай сістэмы прыватнай аховы здароўя. Але гэта ўсё пайшло ў катастрофу. Давайте захаваем, нешта зробім, каб захаваць наш законапраект. Вось такім чынам. Перапішам яго трошкі, каб задаволіць незадаволенае насельніцтва. Больш за ўсё у нас незадаволеныя, дрэнна жывуць. Гэта людзі ў паштуці не стане. І калі шчыра, мне падаецца яшчэ, іх нізкі ўзровень здароўя, нізкі ўзровень жыцця, гэта насамрэч з-за таго, што мы, хутчэй за ўсё, проста не чулі, як у іх былі праблемы. Таму што яны былі непрыемныя, іх не прынималі у маёй краіне. Гэта людзі, якія былі па-за межамі законаў увогуле. Таму што, нагадваю, мы расавую сегрэгацыю ўвялі толькі не так даўно. Зараз іх прымаюць і будуць прымаць на большую колькасць працы, таму, хутчэй за ўсё, стандарт жыцця ў іх падвысіцца проста самастойна. Можа, а можа і не. Сачым за адсоткамі. Пакуль выглядае так, што яны толькі растуць. То бок сітуацыя не выпраўляецца ніяк. Галасаванне скончылася. У нас шмат год запар ўжо перамагаюць індустрыялісты. Працягваем глядзець, што мы можам зрабіць для іх. Наш урад бягучы, в прынцыпе, дастаткова папулярны. Я выпраўляць яго не буду, бо калі я дапушчу ва ўладу мелкую буржуазію, землеўладальнікаў, узброеныя сілы, гэта большасць, гэта ўвогуле амаль усе гэта ўсе кансерватары, якія толькі ёсць, я потым гэтых ад іх не пазбаўлюся, мне гэта не патрэбна. Ва ўрад мы іх не пускаем. Калі сачыць за прыватным сектарам, у іх дзіўныя рэчы адбываюцца, яны то растуць, то падаюць. Мне цікава, што ўвогуле ў іх тут і як. Мне падаецца, яны набылі прыватызировали некалькі будынкаў, таму страцілі большасць сваіх грошай зараз. Але набіраюць грошай яны хуценька, вельмі хуценька. Так, падтрымаем. Хутчэй за ўсё, толькі пытанне як. Яго папулярнасць так добрая, мне падаецца. Так, давайте хутчэй проста прымем гэты закон. Вітаю на Enravens. На Хайлікс адпраўляецца 1000. Дай-ка я хуценька зазірну, што ў нас увогуле па пазіцыях. Даўно не дазіраў. У лідарах зараз якраз такі Хайлікс 32 000, на другім месцы Pentiment, які хуценька набраў ужо амаль на другі стрым. Pentiment, Хайлікс, гэта гульня такім цудным візуальным стылем, я не магу яго нават апісаць. Гэта хутчэй на малюнак падобны, нейкі такой авангардны трошкі. Па сутнасці гэта JRPG нейкая схаваная гульня, я так разумею, невялічкая па памерах, і трэба яе паглядзець. У першую чаргу паглядзець, бо я так разумею, там ёсць на што паглядзець. Вы бачыце, мозг зламаўся, як узгадаў візуальны стыль Хайлікс, у мяне трошкі галава зламалася. Акрамя гэтага, у нас на другім месцы Pentiment, якая таксама мае незвычайны візуальны стыль, даволі незвычайны. У стылі кнігі сярэднявечча. Расказвае, я так разумею, павінна быць дэтэктыўная гісторыя, а ў сутнасці гэта адвенчура. Мы пакуль да дэтэктыўнай часткі не дабраліся, толькі, я так разумею, уводную частку па ўсяму сусвету атрымалі. Так.
Працы Томі де Соуса Кутінго сталі папулярны ў падтрымку прэзідэнцкай рэспублікі. Давайте падтрымаем гэты рух, які мы ўжо спрабуем падтрымаць уже шмат гадоў. Ён усё ніяк не перарасце ў дастаткова моцную, каб я не рызыкаваў з тым з паўстаннем землеўладальнікаў. Землеўладальнікаў у нас усё яшчэ зашмат, а мне хочацца нейк 70% прыкладна прыняцця гэтага новага закона. Насельніцтва персаў абвінавачвае свае дрэннае становішча жыцця у тым, што гэтым павінны Цыркасіян, не ўпэўнены, як яна будзе. Так, Цыркасіян. Ну, давай-ка. Можа мне Цыркасіян. Чаркескі. Вось. А у гэтым, што чаркескі ў гэтым павінны. Вам патрэбна навучыцца жыць разам. Мы толькі нядаўна прывялі ўвогуле дамову, што мы не ненавідзім іншыя нацыі. Трэба ўжо абіраць, што наступнае пушыць. Ну, не, так справа-то ў тым, што Халікста можа быць не на адзін стрым, правильно? Наш прыватны сектар усё зарашае. Просто мы, чым больш ён пашыраецца, тым больш я яго баюся. У сэнсе, што по тыпу, навошта я тут патрэбны тады? Яны настолькі добра зусім спраўляюцца з балансаваннем рэсурсаў, што я не маю такіх рэсурсаў, якія яны маюць. Мне трэба толькі сачыць, каб іх было чым будаваць. Яны эканоміку самі выцягнуць. Узброены сіл незадаволены тым, што мы прымаем бок індустрыялістаў шмат у якіх пытаннях. Ну, добра, падтрымаем трошачкі нашыя ўзброеныя сілы, бо індустрыялісты ўвогуле ім пофіг. Яны ўвогуле наш урад. Індустрыялісты, нагадваю, на пачатку гульні індустрыя адсутнічала ў Персіі. Просто ў ноль. У нас не было нічога. У нас шмат рэсурсаў, у нас патэнцыял гіганцкі, у нас не рэалізавана ні халеры. Мы пачыналі з таго, што літаральна ноль індустрыя. Зараз індустрыялісты вядучая групоўка, якая, у прынцыпе, вырашае, што мы будзем рабіць далей. Я туды прымяшаў толькі трошкі інтэлігенцыі, якая дапамагае мяне рухаць у проста больш вольныя законы. Так. Напрыклад, як хаця бы прыватная ахова здароўя. Не агульная, але хоць штосьці. Ротарныя рухавікі. Давайте-ка дададзім ротарныя рухавікі ва ўсе мае магчымыя. Так, я буду зараз брутальна, вельмі брутальна пераключаць усю мою індустрыю, нават калі гэта невыгадна будзе для ўсіх, я буду пераключаць на гэтыя ротарныя рухавікі. Гэта стварыць крызіс недахопу вугля ў маёй краіне, я ведаю пра гэта, але ж неабходнасць здабываць вугаль, ён зараз падскачыў у цане, мой вугаль зараз залаты, хоць і хапае, яго на здзіўленне хапае ўсім. Просто кошт яго высокі. Але ж яны з гэтым справяцца. Я упэўнены, я магу давяраць свайму прыватнаму сектару, які зараз такі, створана магчымасць, пабеглі будаваць хутчэй. Так, чым бы нам, калі развіваць нешта, ці варта нам развіць сацыяльныя нейкія рэчы? Давайте пойдзем у карпорацыі. У нас ніводнай кампаніі няма, мы даўно закінулі гэта. Во, я сказаў толькі пра тое, што нам вугаль патрэбна. Яны ўжо будуюць вугальную шахту і хутка яе дабудуюць. Так, добра. Індустрыялісты, падаецца, што аб'яднаны ідэяй прыватнай аховы здароўя, але ж у іх ёсць разлад. Давайте мы што-небудзь зробім гэткае, што падтрымае хутчэй законапраект. О, можна грошамі сваімі, ўсё роўна ўпадзе гэта. Давайте самае найменшае пашкоджанне для законапраекта, але верагоднасць, мы рызыкуем трошкі больш з гэтым.
Так, наш заробак гіганцкі. Мы разабраліся з праблемай. Давайте на свае грошы пабудуем здабычу вугля. Нашы это хлопцы справяцца, я ўпэўнены. Але ж я магу яшчэ ім дапамагчы таксама, таму што у меня таксама грошыкі з'яўляюцца зараз. З-за таго, што яны багатымі становяцца, я становлюсь багацей таксама. Усе выйгрываюць. Мы можам яшчэ скарыстацца. О, я ведаю яшчэ, які крызіс сабе стварыць. Я ўсё пераключу на выкарыстанне чыгункі у сваіх справах. Гэта падвысіць кошт транспартыроўкі па ўсім рэгіёнам. Мне што чыгунка ёсць паўсюль. Яна літаральна ўжо паўсюль. Чыгуначка проста не карыстаюцца яны ёй на поўную. А зараз пачнуць. Ёсць. Яшчэ здабыча падвышаецца. Яшчэ паравыя машыны для здабычы, нават вугля. У нас больш вугля, для здабычы больш вугля. І яшчэ сюды мы паўтыкаем нашы новыя тэхналогіі просто паўсюль. У нас пойдзе хваля індустрыялізацыі новая. Недахоп рухавікоў. Гіганцкі недахоп рухавікоў. Так. Я займуся зараз. Прыватны сектар, я думаю, зрэагую. А я, у сваю чаргу, займуся канкрэтна вуглём, якога не хапае. Вугаль. Так, дзе яго самае карысна здабываць? Вось тут. Ісфахан. Яго нават ніхто там не здабывае. Людзі, вы тут прапускаеце. Там інфраструктуры не хапае. Лагічна. Я магу сабе дазволіць гэта, а яны не. Таму што я дзяржава. Я магу будаваць рэчы там, дзе іншыя ніхто не вырашыць будаваць. 22 рудніка. Усё. Мая справа на гэтым скончваецца. Няхай. Была праблема з рухавікамі, знікла. Зараз яшчэ больш людзей наймаюцца на фабрыкі рухавікоў і займаюць там новае працоўнае месца. А я са сваімі 22 шахтамі зараз хуценька іх пабудую, таму што будаўнічы сектар у нас дурны. Літаральна дурны. Вялікі энтузіазм, падтрымка новага закона. Добра. Давайте. Перачце. Так, у нас сельскае насельніцтва. Новы лідар, рэфарматар. Цудоўна. У нас усе, ў прынцыпе, такія рэфарматары ўсе. Можа, мы гэтыя самыя прасунем? Забарону рабаўладання? Вы паглядзіце. Мы літаральна можам яе прасунуць. Можам забараніць рабоў. Гэта наш наступны крок, і землеўладальнікі проста ўлятаюць у сваёй папулярнасці ўніз, яны нікому не патрэбны. Фабрыкі ў Кабулістане. Ёсць весткі аб тым, што фабрыкі ў Кабулістане адпраўляюць людзей насельніцтва Чытралі у ролі з найгоршымі умовамі працы. Гэта неправільна. Давайте-ка мы прыпынім такое. Неэфектыўная агракультура. Я згодны. Калі ласка, перасяляйцеся ўсе у гэтыя самыя, на фермы хаця бы. Пачынайце на іх працаваць. У нас ёсць прыватная ахова здароўя. Гэта падвышае моц нашай мелкай буржуазіі, што таксама не ідэальна, але ж гэта крок наперад. Пум-пум-пум. Што я магу? Манархія. У мяне ёсць варыянт зараз паспрабаваць прасунуць прэзідэнцкую рэпубліку альбо забараніць рабоў. Чаму вы зноў упалі у папулярнасці? Што за халера? Давайте, ўсё роўно паспрабуем. Гэта ж радыкалізуе землеўладальнікаў, і потым мне з імі змагацца. Ага, ну такое сабе. Чакаем моманта, калі ўсе людзі стануць трошкі больш задаволены. Я магу, акрамя гэтага, зараз нешта яшчэ прапіхнуць. Галасаванне не, ўсе супраць. Вольны гандаль. Ну, такое сабе. Мне не вельмі патрэбна.
законы сацыяльныя абароны, але ж мне не будзе бюракраты, каб гэта падтрымаць. Ну пакуль мы перарабляем нашу сістэму, у нас ідзе наступная хваля індустрыяльнай рэвалюцыі, мы вельмі шмат вугля пачынаем выкарыстоўваць, ну ўсё. Давайте пакуль прытрымаем. О, ёсць тыя, хто падтрымліваюць яшчэ прэзідэнцкую рэспубліку. Калі ласка, вы можете развіць хаця бы там за 50%. Я не жадаю з землеўладальнікамі ваяваць. Зараз мае гэты самыя пабудуюцца шахты ўсе. А будуюцца яны хуценька. Вы паглядзіце на гэты працэс. Літаральна па шахце ў тыдзень фігачым. У розных рэгіёнах, вядома, але ўсё ж такі. Не, это ўсё ў адным рэгіёне мы нафігачым. Мы там поўнасцю яго запоўнім, гэты рэгіён. Гульня захоўваецца, нешта доўга захоўваецца, незвычайна. Я спадзяюся, яна не зламалася. Гульня? Чаго так доўга? Гульня? Ну? Мне падаецца, крашнулась. То ўвесь час гэта, паходу, будзе першая кража гэтай гульні ўвогуле. Яна не адказвае нічога. Яна захоўваецца і вось падвісла. Гульня чмурэла таго, наколькі эфектыўна мы разагналі прыватны сектар. О, адпусціла. Ну, добра. Наш прыватны сектар ачуняў. Грошыкі у яго насамрэч скончыліся. Так-то. Яны не настолькі ўжо актыўна вядуць будаўніцтва. Я са сваімі яшчэ... Давайте яшчэ дапусцім прыватызацыі. Бо мне падаецца, яны з нашай чыгункай, нягледзячы на тое, што шмат чыгункі зараз пабудавана, яны ўсё яшчэ, калі яны ёй не валодаюць, яны спрабуюць яе пашыраць. Нешта ў мяне такое ёсць адчуванне. Вугаль на рынку, запыт застаецца на тым же самым месцы, а колькасць вугля расце. Добра. Сачу за гэтым. Бо гэта падзніжае яго... Ну вось у нас ужо ўвогуле ён зваліўся з самых топаў запыта. Тавары, вугаль. Вось, можна на гэтым графіке сачыць за тым, як увогуле продаж і закуп... Не, гэта цана, а дзесьці была яшчэ баланс. Патэнцыял. Гэта добра. Дзе патрабуецца. Так, цэны. Прымяненне. Блін, дзесьці была... Вось канкрэтна, колькі ён патрабуе. Ну вось унізе тут. Патрабуецца 2300, робяцца 2000 пакуль. Мы пакуль яшчэ кампенсуем гэта ўсё. Людзі ідуць... справа тым, што яшчэ працэс запаволены. Людзі-то толькі пакуль ідуць на гэтыя руднікі працаваць. І мы іх ужо амаль дабудавалі. Гэта, хутчэй за ўсё, ўжо зусім здыме пытанне вугля да самага канца. Так, кампанія. Я не заўважыў гэта. Што б нам абраць якую кампанію гэткую? На падвышэнне вінная кампанія. Гэтыя сады фарсі. Прэстыж на 10% падвышае, гэта добра. Іранская дзяржаўная чыгунка падвышае асіміляцыю агульную у краіне. Тэкстыльныя фабрыкі, тэкстыльныя гэтыя самыя фермы, і гэта падвышае эфектыўнасць фабрык. Так, рост калоній гэта не патрэбна, рост колькасцю угнаенняў гэта добра, не вельмі патрэбна. Інфраструктура за насельніцтва. Вось гэта мне спатрэбіцца. Няхай будзе такая штука. Больш дрэва і больш гэтага самага. І больш інфраструктура. Наша індустрыя... Вельмі вялікае павышэнне нашай інфраструктуры дае яшчэ крок наступны нам. Забарона
Ёсць рух на забарону рабства, ёсць рух на прэзідэнцкую рэспубліку. Абодва вядуць да таго, што ў нас хутчэй за ўсё паўстанне тут пачнецца. Прыватызацыя чыгункі нас чакае вельмі хуценькая. Мы амаль скончылі будаваць уже нашыя руднікі. Усё. Мы цэлы раён за літаральна некалькі месяцаў мы увесь Табрыз забудавалі нахрен вугальнымі... А, не, пачакайце, не Табрыз, а што мы забудавалі? Дзесьці было вельмі карысна. Яшчэ кампанія. Давайте-ка бярем новую. Што яшчэ можа быць? Колькасць лаялістаў ад стандартаў жыцця. Гэта мне падабаецца, бо лаялістаў у нас не хапае. Давайте вось гэта і возьмем. Яшчэ і гэта фабрыка. Новая тэхналогія. І... Права чалавека, колькі яны будуць прымацца? 25 месяцаў, гэта ўжо значна прыемней. Дзякуй вялікі за тое, што мы пабудавалі яшчэ шмат універсітэтаў. Зараз можна сачыць, як літаральна аб дно б'ецца колькасць грошай у прыватнага сектара. Як толькі яны набіраюць грошай на прыватызацыю, яны адразу же купляюць і страчваюць усе грошы. Альбо яны пачынаюць будаваць нейкі будынак, і на яго, з-за таго, што яны дарагія, у іх зноў скончваюцца грошы, яны дабудоўваюць яго трохі пазней. Гэта не ідэальна, але ўсё ж такі мы на максімум зараз выкарыстоўваем свой прыватны сектар, наколькі толькі магчыма. Як толькі яны могуць нешта пабудаваць, яны сабе гэта будуюць, не задумваючыся. Вось можна паглядзець, вось зараз літаральна набралі грошай і ўсё, і адразу ўляцелі ўніз па ім. І пачалі будаваць яшчэ іншае. І зноў будуць ляцець уніз. Але ж заробкі ў іх, ё-маё, наша дзяржава столькі... Наш асноўны прыбытак за гэта зараз якраз такі з таго, наколькі яны багатыя. Так. Частка насельніцтва ўсё яшчэ з'яўляецца вельмі беднай у гэтай частцы нашай, якая была захоплена некаторы час таму. Тут насамрэч ёсць недахоп тавараў. Рухавікоў на ўсіх не хапае, рынак рухавікоў не пашыраецца. А чаму вы не набываеце сабе рухавікі? Ну, і ў сэнсе, што я пра прыватны сектар. Чаму вы не робіце больш фабрык рухавікоў? Яны ж дарагія павінны быць вельмі. Проста ім зараз выгадней, ну, па тыпу, літаральна проста будаваць яшчэ больш гэтых самых інструменты, напрыклад. Давайте самастойна зробім фабрыкі рухавікоў за іх. Гарадскія будынкі, фабрыкі рухавікоў. Калі ласка, вось тут будзе выгадна нам лепей за ўсё 2 фабрыкі. Багатства горада. Людзі багатыя, найбольш знакамітыя людзі, ну, багатыя людзі Паштуністана, якраз такі бедны рэгіён, яны арганізоўваюць багатыя вечары на сабе, святкаванні. Ну, добра, няхай, яны там лаялістамі нам стануць. Я думаю, ўжо пакраху скончваць, ужо так-то час, і буду перадаваць вас далей. Мне падаецца 5 хвілін літаральна да новых стрымаў, можа, давайте я пачакаю яшчэ 5 хвілінак, паглядзім, хто з'явіцца. Я перадам вас тады ўжо далей. Ось, таму што зараз я бачу толькі Ватафак і БЛР і куткі. Мне падаецца, сёння павінен яшчэ малаток стрыміць. Павінен дасца людзей. Давайте трошки пачакаем яшчэ, літаральна 5 хвілінак, і потым я вас перадам. Я за гэты момант, пакуль у нас ёсць 5 хвілін, зраблю гэтыя 2 фабрыкі. І выправім сітуацыю з нашым крызісам недахопа рухавікоў. Бо, я нагадаю, мы не так даўно пабудавалі шмат чыгунак і ўвогуле перавялі шмат яшчэ фабрык на выкарыстоўванне паравых рухавікоў. Што па паперы? Давайте паглядзім. Мне падаецца, яна ўсё яшчэ дарагая была. Папера, запыт 904, ёсць 764. Трошкі не хапае, яе рынкавая цана
трошки вышэй, чым павінна быць. Насамрэч неблагая ідэя пабудаваць іх яшчэ. Давайте одну, две, нават тры, усё. На гэтым мы спынімся. У нас будзе трошки яшчэ больш паперы. Прыватны сектар ацаніў, наколькі выгадна рабіць чыгункі, і пачаў будаваць сваю. Ён набыў, я адправіў прыватызацыю ўсю сваю чыгунку, і яны прыватызавалі тое, што маглі зараз. Можа, не ўсё, але большую частку. І зараз пачынаюць будаваць сваю, бо разумеюць, што такім чынам можна пашырыць эканоміку гэтага сектара і зарабляць яшчэ і на гэтым грошы, транспартыроўкі рэсурсаў. Я нагадаю, я яшчэ і ўсё перавёў на выкарыстоўванне, усе фермы, ўсё астатняе на тое, каб развазілі гэта, выкарыстоўваючы чыгунку. Так, рынкі, боже мой, не рынкі, фабрыкі рухавікоў гатовыя, і фабрыкі паперы таксама гатовыя. Яны ўжо зараз усё будуецца з такой хуткасцю, што літаральна там тыдзень і ўсё пабудавалі. Наш урад зараз, які ў нас знаходзіцца, самы легітымны, які мы толькі можам атрымаць сабе зараз у пэўны момант, таму нічога не патрэбна змяняць. Прайшло галасаванне, зноў перамагла індустрыяльная партыя. Партыя індустрыялістаў, і у нас ёсць магчымасць туды прасунуць яшчэ ва ўрад інтэлігенцыю. На жаль, на большы ўрад мы не пацягнем. Бо наш урад, я нагадаю, мы ўсё яшчэ манархія. Мы не можам дазволіць сабе велічэзны ўрад, у які бы мы прасунулі шмат партый. Магу я знізіць падаткі? Так-то магу, без праблем. Нават удобненько. Знізілі падаткі, і я спадзяюся, у нашых людзей таксама з'явіцца трошки больш грошай. Нашы багатыя ўсё яшчэ страчваюць большасць свайго заробку на транспарт. І транспарт вельмі дарагі, асабісце ў некаторых мясцовасцях. Вось тут і вось тут. 3 рэгіёна, але цалкам у іх нават недахоп гэтага транспарту. Чыгунка увогуле вельмі важны варыянт тады. Мне вельмі патрэбна гэта. Давайте самі пабудуем яе. Конкретно ў тых рэгіёнах, дзе не хапае транспартыроўкі. Так, не туды палез. Будынкі. Чыгунка. Дзе яна там? І пашырыць. У Табрызе, я так разумею, там быў недахоп. Кабулістан. Я не памятаю. Ага, так ён быў. Вось тут дакладна трэба парачку зрабіць. Тут дорага. Я магу наводзіць, усё нормально. Я магу просто глядзець, калі наводжу. Я тыкаю туды, дзе дорага. Яна каштуе. Вось сюды. Гэта нашы рэгіёны, у якіх будуць будавацца. Насамрэч, яна паўсюль дарагая. Транспарт каштуе да халеры. Я магу змяніць яшчэ, можа, нейкі падыход? Не, падыход я змяніць не магу. Ну, добра. Чыгунка пайшла пашырацца. Я зніжаў падаткі, забудьце. Я падвышаю іх назад. Я бы нават іх падвысіў яшчэ вышэй, калі б мне не падабалася, колькі у нас радыкалаў. Бо радыкалаў шмат. У асноўным нашы радыкалы з-за таго, што нізкі ўзровень жыцця. На жаль, мы не вельмі можам гэта выправіць, па тыпу толькі падвышэннем нашай эканомікі. Так, давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Мы выправілі ў нашай Персіі ўсю увогуле здабычу. Во, я гаварыў пра малатка, і яшчэ і Nine Ravens далучыўся. Я бачу зараз, хто у нас чым займаецца. Гэта Ватафак і БЛР гуляю Baldur's Gate 3. І куткі зараз займаюцца... гэта Invincible. Гульня па серыялу, якую я нават, мне падаецца, не бачыў. Не, гэта ў яе старая просто... яны яшчэ не пачалі, вы бачыце. Малаток зараз сёння будзе ў Dota 2, і Nine Ravens займаецца малюнкамі. Давайте, у мяне на выбор, я думаю, я даўно не адпраўляў вас ні да малатка,
не да Nine Ravens. І мне падаецца, да малатка я нават не адпраўляў яшчэ даўжэй, чым да Nine Ravens. Таму заўтра ўсё ж такі чацвер. Ну так. Давайте адправлю вас сёння да малатка, бо літаральна я не памятаю ўжо, калі ў апошні раз я кідаў да яго рэйд. Давайте да яго зайдзем. Трошкі паглядзім, як у яго ў доце справы ідуць. Ну, давай, рейд, адпраўляйся. Ты чаму? Ідзе. Зараз будзем. Ёсць. Добра, а я з вами побачуся заўтра. І заўтра, нагадваю, у нас канец галасавання. Таму што заўтра чацвер. Ну, а чаму не адпраўляецца? Адправіўся рэйд? Вось, павінен. Неяк дзіўна ён сёння адпраўляецца. Добрага вечара.